Касцёл Так, ладно, ён заўсёды перашкаджае ў руху і зараз перашкаджае. Ну і трохі недарэчны ў нашай каралеўскай горадзе. Альбо, напрыклад, выспа Панятоўскага, там жа адрокся быў кароль ад гэтага. Але ладно, гэта гісторыя. Ну а я ў сваім венцы, я не ведаю, што я б прыбраў бы, я б там дакладна паставіў бы там помнік, але я пра яго потым скажу, бо ўжо шмат часу мы уваходзім у гэту праграму. Але ставце каментары, сэрцайкі, лайкі, ну і абавязкова выказвайся, што які помнік вы прыбралі, не прыбралі, аль можа ўсё пакінулі і дабавілі яшчэ адзін. Вельмі разлічваем на вашу актыўнасць з самага рання. Я спадзяюся, што каву ўжо вы маеце. А мы пачынаем з тэмы, якая літаральна ўзарвала сацыяльныя сеткі на гэтым тыдні, бо пасля купання ў нарачы, падавалася б нарачы ў людзей. Сверб, плямы на скуры і болі ў вачах. Людзі скардзяцца, што якасць вады ў традыцыйных месцах для купання вельмі кепская. Якая атрута хаваецца ў нашых азёрах і ставах. Давайте паглядзім сюжэт і потым абмяркуем. Беларускае лета ў самым разгары і гарачыя дні, якія мы верым, што яшчэ да нас завітаюць, прымусяць тысячы людзей шукаць паратунку каля вады. Каб адпачынак быў камфортным, Мінпрыроды нават правяло адмысловы конкурс і вызначыла топ-3 найлепшых і ўладкаваных пляжаў краіны. Золата рэйтынгу аддалі гарадскому пляжу ў Мядзелі. На другім радку апынулася Берасце з зонай адпачынку каля Варшаўскай шашы. Бронзу заваявала Зэльвінскае вадасховішча. Тут усё ідэальна. Дно абследаванае і ачышчанае ад смецця, усталяваныя буі, кабінкі, тэнты. Аднак прыгожая карцінка з узорных пляжаў рэзка разбіваецца аб рэальнасць. Санітарна-эпідэміялагічная служба праводзіць штотыднёвыя рэйды, і апошнія вынікі лабараторных даследаванняў насцярожваюць. З 559 адабраных пробаў вады кожная 10-я не прайшла тэст па хімічных або мікрабіялагічных паказніках. У вадзе знайшлі небяспечнае размнажэнне кішачнай палачкі. Медыкі тэрмінова ўвялі абмежаванні на купанні дзяцей у горадзе на возеры Юбілейным, а таксама на пляжы на рацэ Нёман. У Магілёве і раёне пад забаронай прыбярэжная зона Дняпра, гарадскі пляж і вадасховішча Рудея. Пакуль санстанцыя закрывае рачныя пляжы з-за бактэрый, у сацыяльных сетках выбухнуў іншы скандал. Пляцоўку TikTok літаральна падарваў пост пра адпачынак на нарачы. Аўтар паказаў цела, цалкам пакрытае чырвонай сыпью, якая невыносна чэшацца пасля адпачынку. Каментары пад відэа ператварыліся ў кнігу скаргаў. Там пішуць: «У нас тое самае было, мы ўсёй сям'ёй чухаліся як лішайныя, больш туды не паедзем». Іншыя пішуць: «Такое там заўсёды, менавіта на нарачы, трэба абмывацца адразу, пасля іншых азёр у нас усё нармальна». Галоўны санлекар Мядзелскага раёну пацвердзіў: падстаў цалкам закрываць нарач няма, а высыпанне на скуры – гэта цыркарыёз або зуд купальшчыка. Гэта паразітарнае захворванне, якое выклікаюць лічынкі, якія жывуць на вадаплаўных птушках. Яны пранікаюць у скуру чалавека, выклікаючы сверб, сып, а часам нават павышэнне тэмпературы і сухі кашаль. Ясна, што адмовіць сабе ў задавальненні акунуцца ў гарачы дзень цяжка, але ўсё ж выбірайце вадаёмы з розумам, каб замест прыгожага залацістага загару не прывесці з адпачынку непрыемныя сюрпрызы на скуры. А у нас у студыі педыятрка са шматгадовым стажам Майя Теракулова. Я вот подумал, мне б сказали не педыятрка, мне дома сказали доктарка. Вось. І першае пытанне, дык а што з нарачу такое? Людзі купаюцца, пакрываюцца плямамі, ці гэта такая звычайная справа для сярэдзіны ліпеня, ці гэта нейкая аномалія? Ну, вот что? Для педиатра это обычное дело, это зуд купальщика. Есть односложная назва, да? Так, ну да, это достаточно распространенное явление. Родители приходят к врачу, говорят, чего это он покрылся пятнами и чешется после купания. Ну вот, иногда происходит в пресноводных водоемах. Плавают уточки, и водятся эти моллюски пресноводные, и у них есть 1 на 2 паразит, называется циркарий. И вот эти циркарии, для них человек, в общем-то, не носитель. Они дальше, чем в коже, не пробираются. Они на поверхностные слои кожи внедряются, там быстро помирают, потому что не приспособлены они до этого. И вот эти вот умершие паразиты уточки... Мы покажем, как она выглядит. Короче, покаштовали человека, не смачно и померли. Да, ну они на поверхностный слой кожи, вот они там быстро умерли, и вот эта вот мертвая циркария в верхних слоях кожи, она вызывает зуд. Она больше никакого вреда, по сути, не вызывает. Ну, она малюпасенькая. Она очень маленькая. Ну, вот ее, бачишь, да, маленькая, под микроскопом только можно разглядеть. Там у моллюсков и уточек она может вызывать какую-то проблему, у водоплавающих птиц, там, у лебедей красивых. А людям, ну, кроме как почесаться, ничего страшного не происходит, но неприятно на самом деле.
Есть достаточно четкие рекомендации, как с этим справиться, потому что... Что робить? Вот Да. покупались наши детки, мы звоним Майе, Майя, что робить? Так, Полоснуть. да, надо, когда выходишь из воды, ну, сполоснуться даже чистой водой, вытереться полотенцем, и причем достаточно, ну, вот, чтобы вот эти верхние, потереть, верхние слои кожи. И оно механически просто, даже если что-то там осело у вас, будет стираться. Причем это полотенце потом надо дома будет постирать, еще так, ну, на хорошей температуре, а то оно там в полотенце Можно останется. попросовать навод. Да. Ну, микроорганизмы, Можно и- это, да. получается, То есть микро- мы хорошо, тщательно вытираемся, одеваемся в чистую одежду, в том купальнике, в котором купались, не ходим потом до города, не возвращаемся. И этого в целом, ну, достаточно, чтобы предотвратить большую часть проблем. Это не факт, что вообще ничего нигде не зачешется, но станет меньше. Ну и так, в качестве профилактики вот эти самые циркарии, они водятся, во-первых, только в пресноводной воде, вот в наших озерах, прудах, а во-вторых, им нужно тепло, мелководье, там, где вот эти моллюски живут. Поэтому если чуть дальше отплыть, если там, где есть какое-то течение, то ну, шансов встретить циркарий там меньше. Вельмі все конкретно, але гэта не адзіная небяспека, якая хаваецца ў нашых вадаёмах. Вядома, зараз лета, можа, зараз не самы гарачы час сённяшні дзень, але тым не менш мы вельмі любім купацца. Што яшчэ, якія небяспекі могуць нас чакаць у іншых вадаёмах, в озерах, речках? На што звярнуць увагу? Ну, смотря какой водоем. Если мы говорим о каких-нибудь прудах рядом с сельхозугодьями или какие-нибудь водоемы, в которых могут сточные воды попадать из жилых массивов, ну, это другая опасность. Там у нас есть опасности других паразитозов, которые могут приводить к отравлению. Лямблии, например. Это вот как раз такой достаточно распространенный паразитоз, который появляется на фоне, вот лямблия. Если в сточную воду попало, воду попало каловое загрязнение, фекалийное загрязнение. Причем оно может быть и от крупного рогатого скота, и от людей разного типа могут быть загрязнения. Тут кожа не столько пострадает, проблема будет, если выпить этой воды. Ну и тогда... Будет расстройство. Ну, будет инфицирование, паразитарное, понос, и несколько дней очень неприятно. Ну, Я вот пачуў две прыкметы уже, как бы если палі нейкія вялікія побач, там ці цяпліцы, можа якая-нибудь в кароўнік, а якія яшчэ вось прыкметы па вадзе, што можна, як падышоў там, магу купацца ці не, не стаіць ніякай шыльды і не ведаеш там ці забаранялі кішачную палочку. Да, вельмі часта ёсць абвесткі пра тое, што нельга купацца. Напрыклад, у нас у гародні на юбілейным возеры палова лета заўсёды стаіць таблічка «Забаронена купацца», але людзі і так купаюцца. Але на што яшчэ звярнуць увагу? Да, чему- Часам вода цвіце, напрыклад. так, ну, во-первых, уточки, мы их уже упомянули, водоплавающие птицы, если они прямо возле берега, то вероятность столкнуться с циркариями увеличивается кратно. Поэтому уточек в озере, где мы купаемся, не прикармливаем. Пусть они там где-нибудь в лесу летают. А цветущая вода, ну это да, это то, что называют как бы водорослями, это не водоросли, это цианобактерии. Это бактерии, которые вроде бы сами по себе не то чтобы живут в человеке, но они выделяют токсин в процессе своей жизнедеятельности. И вот этот токсин, он может повредить и почкам, в первую очередь, он может вызывать менингит. То есть вот пить, опять-таки пить вот эту А мы цветущую маем воду. цианобактерии. Вот. Зелененькие, дык вот чему вода зеленая. Вода зеленая, вот она цветущая, она Ага. как кисель, даже густая, если там много может быть и этих мутная такая бактерий. становится. Вот эту воду нельзя пить, нельзя глотать. Опять-таки тут не столько даже проблема будет с кожей, чешемся мы от безобидных циркарий. А вот это вот Это видовочно может Минское привести- море, там весь Да. час такая пена. Да, к достаточно серьезным проблемам со здоровьем, причем у собачек тоже надо собачек, своих животных беречь подальше от этой воды и не пить. И еще стоит заметить, потому что на самом деле отравления вот такой водой случаются рыбаки. Почему-то думают, что если прокипятить эту воду, ничего не будет, бактерия умрет. Там, паразит. Альбо гэта рэцэпты варыць рыбу, юшку варыць у той вадзе, у которой Вот, зловіў, вот. смачней. Уху они решили приготовить и чай попить, я не знаю. И вот что нужно помнить, если прокипятить эту воду, бактерия-то может помрет, но токсин, который ей выделяется, он останется. И для человека опасен токсин. Убивать бактерии бессмысленно, когда остается токсин, который вас травит. Поэтому кипятить такую воду не поможет ничем, и ее вообще нельзя пить, глотать, и купаться в ней нельзя именно потому, что вы можете проглотить какое-то количество воды.
Я бы не Ой. наважилася і не ризикнула ні плавати у такій воді, ні тим більше піць, але люди ёсць розныя, правда? Ёсць яшчэ іншыя рэчы, якія ўлетку нас непакояць. Клещи, як у нас ситуация с клещами? О, их становится больше. Это тут правильно замечают в последнее время. Клещи умирают зимой от холодных температур. А тут у нас глобальное потепление, зимы слабые, клещей становится больше. Ну и лайм-боррелиоз, клещевой энцефалит. Два основных заболевания в европейской части, которые переносятся клещами. От клещевого энцефалита существует вакцина, очень рекомендую. Действительно, это то, что защитит вас на всю жизнь. Она абсолютно безопасна, давно изучена. Если мы сравниваем потенциальные риски от энцефалита, от вакцинации практически нулевые, то, конечно, стоит вакцинироваться. Эта вакцина не входит в стандартный календарь, она платная. Не входит она, потому что как бы считается, что риски, на уровне популяции, риски того, что много кто из популяции помрет от энцефалита, для государства невелики. Подумаешь, там 4 человека в год страдают, инвалидизируются и помирают. Когда у тебя в государстве 20 миллионов живет, и ладно. Но если это лично я, то для меня быть одной из 4 совсем неприятно, поэтому... Называется «Барани Боже». Да? А вот боррелиоз, чи часто ён ад Он клещей? тоже Досить часто. До речі, у мене навіть у знайомих шмат у кого О. викрити, так? Да, но мы совсем не значит антитела. Как было модно когда-то ходить в лаборатории, сдавать анализы на этот боррелиоз, и у всех оказывались антитела. Антитела — это свидетельство того, что человек когда-то контактировал с этим инфекционным агентом, и у него есть иммунитет к этому. Это не значит, что он болеет сейчас. Это значит, что он когда-то с этим встретился. У нас все-таки есть иммунитет, и у большинства из нас вполне мощный, для того, чтобы справиться с каким-то количеством бактерий, боррелий, которые там попадают к нам в организм. И мы не лечим антитела к боррелиозу, мы лечим болезнь. То есть, если появляются симптомы, а у боррелиоза есть очень-очень хорошие, типичные, яркие симптомы, это пятна. Это покраснение Пятна, такое и они вокруг. выглядят как мишень, оно расходится, увеличивается. Некоторые проблемы, и, кстати, боррелиоз отлично лечится антибиотиком, просто курсом антибиотиков. То есть это не то, чтобы там смертельно и навсегда. Сильно паниковать из-за этого не стоит. Раньше профилактически назначали, сейчас антибиотики при укусе клеща. Сейчас решили, что оно того не стоит. Вот в этих на весах риск и польза в медицине все всегда взвешивают. Потенциальный риск антибиотикорезистентности, он выше, чем потенциальная польза. В общем, не назначают сейчас антибиотик профилактически, а лечат только, если появились симптомы. Хочу невялікую сенсацию. Вот мы обмерковали водоемы, там все такое, солнце трохи, кляшчей. А кажуть, можно и у готелей некую специфичную инфекцию подхопить. Что в готелях водится? Там же, сдается, все... Але это коротко, бо уже мало часу. В отелях больше всего шансов подцепить какую-нибудь болезнь, и, может быть, даже странную, необычную, интересную. Но тут дело не в отелях, а в контактах с людьми. В отелях живет очень много людей из разных стран, которые приезжают со своими инфекциями. И Як именно себе забезпечить некие правила гигиены топ-3, например? в отелях? Они такие же, как обычно, мыть руки. Мыть руки, дорогие сябры, глядите, вельми простая порада. Мыйте руки, вытирайтеся и не ходите в купальниках. Глядите раніцу з Белсатом, тому що до нас приходить ось вельми частяком Майя Теракулова, яна педіатр, яна вельми вопытны урач, і яна заўсёды расказвае, як засцерагчыся, здаецца, таких зразумелых уже давно рэчаў. І не просто лікавацца, але каб і не хварэць, каб таксама забяспечыцца перад захвараннямі. Дзякуй вам вялікі, Майя, што завіталі да нас у студыю. А нам ужо трэба ісці, бо чакае Сандра у студыі, так? Да, полетели. Дзякуй вялікі, Майя, да сустрэчы. Прывітанне, Сандра. Сябры! Привет, привет. Что там чуваць у нас? Якія спрэчкі? Што там раніцы. за эмоцыі в наших социальных сетках сёлета? Принесла вам... Привет. Таночки. Принесла вам зноў крынжа добротнага. Давай. Что за раніца без социальных так. сетак і крыжа в социальных А ты сетках? крынж. давай. Дакладна. Ведаеце, як выглядаюць тэмпературы пры тэмпературы... Ой, тэмпературы. Сны пры тэмпературы пад 40. Сны? Сны. Гэта Ну, кошмары. такія, ведаеш, мроі, Не. там штосьці, напэўна. Вось прыкладна так выглядаў канцэрт да 90-годдзя ДАІ Рэспублікі Беларусь. Як кажуць, словы залішнія. Увага на экран. О, Боже, это правда? Что это за блакитные Сирома? человечки?
І не тільки блакитне, ще й біле. Кого там только не было. Там Такая, все ж логично. небесские, черные, белые. Все логично. ж. От Бумер же Але это глядите, саме цікаве, що глядачів там аль не бачить. Ці були Ну, люди. звичайно, гэтыя пастаноўкі паказваюць самі для сябе. Потім на з додатком штучної інтелігенції. Додаються. Так. Ой. Спецефект. Дакладна. Ось. Не ведаю, як гэта працуе, але гэта дакладна ёсць у беларускім ДНК. Літаральна у любым пункце свету можна па гэтым пазнаць беларусаў. Ген бульбы. Зараз зразумееце чаму. Давай. Глядзім. Я задумалася. Светофор чакае. Так, Да. так. Гэта правда. Так, гэта мы. Гэта правда. Я сёння так стаяў на сваім пераходзе, думаеш, вот чаго я стаю? Пусты пераход. 6 раніцы, там, ці паўсёмага. Пусты. Нікога няма, але Ну. пастаю. Я заўжды просто баюся, што зараз як хтосьці выскачыць, думаю, лепей пачакае на зялёны. Але скажу так на сваім досведзе, у Нью-Йорку гэта не працуе. Там ты ідзеш з плынам, таму што... Ну, мы ў Нью-Йорку не былі яшчэ, так што Паехалі. не ведаем. Наступнае відэа, сябры. Скажу вам, што такі аркестр не чакаў пабачыць, напэўна, ніхто. Тым больш увешаны такімі сцягамі. Хаця я ўжо нічому не здзіўляюся, але вось цікава, ці здзівіцеся вы. Ці быў БЧБ? Заінтрыгавала. Ну, паехалі. Так. Ребят, тут концерт. Ого. Приветствуем! А що за стіги, Сандра? БЧБ там няма, там Нема. пагранічнае штосьці, Десанты пагранічники. ВДВ, Ну, так за ВДВ. чырвона-зялёны. Это дзіўны, конечно, симбиоз, что десантники. Забралі там просто... Але цікавы плод. А, яшчэ быў сцяг, на якім было напісана «Рождзены в СССР». А можа, гэта яны зрабілі замест гэтых ветразёў пачапілі? Ну, глядите, Конечно. хтось тут неблаго постарался. Тут, Вот бачите, наши меблі. звезды ТикТока! Я в таких выпадках кажу, як учора сказаў, гэта мета-іронія. Іронія над іроніяй, Стёп там Стёпом. Питання, ці яны гэта разумеюць. Ну, да. Так. Ну і апошнім відэа, ведаеце, як у меме. Мама, мама, я хочу на море. Але ж, сынку, у нас ёсць море дома. Ведаючы у Беларусі, як ведаеце, былі вельмі моцныя залевы, і вось што з гэтага выйшла. Это называется море социалистическое. Не купайтеся. А, если уточек нема, можно купаться. Лямблі будуть. И вода не зеленая, так что еще можно. Можна і выпіць. Але на нават. самой справе я ведаю, что подчас залива в воду гэту лепш не лезть, может где-нибудь быть Потому провод, что контакт, с канализацией может быть электричность, сапраўды. там страшные речи, поэтому Дарагі сябры, напішыце, ці у вас вось такія моры таксама здараліся апошнімі днямі, як у вас надвор'е сёння, дождж, сонейка, якая пагода у вас ці не пагода. Напішыце ў вашых каментарях абавязкова, бо Сандра будзе іх збіраць. І таксама памятайце, што мы пішам, адказваем на наше сённяшняе пытанне дня пра помнікі. да, які помник вы поставили, альбо прибрали, и чему, ну, вот, может, что-то Так, раздражняя пишут. вас. Вот. Вось, ну, глядзіце, у вас вельмі шмат заданняў ад нас, але памятайце, што акрамя гэтага абавязкова трэба націснуць падабайку. Нам будзе вельмі прыемна. Я анансаваў на пачатку, што раскажу потым, дзе б я паставіў, што хорошага ў сваім родным горадзе. Ну, я радзіўся ў вёсцы, але напісана, што ў гарадскім пасёлку Вянец, у роддоме я прыйшоў у гэты свет. І вось там, мне здаецца, вельмі бракуе помніка той жанчыне, которая падарыла гэтаму гораду такі цудоўную назву. Кароче, ці прынцэса, ці нават каралева Бона ехала, ураніла, гразь такая была, ураніла, можа, ў рэчку, ў Волгу, ураніла свой вянец, карону і сказала, і вянец. Що пропала і вянец. Вот. Я думала, скажеш, подарила такого цудоўнага чалавека, як ты, што трэба паставіць помнік тваёй маці. Не надо, там ёсць шмат хорошых. Там чамусь стаіць помнік Дзяржынскаму, таму што гэта ён побач нарадзіўся. Там, Вот такіх помнікаў нам... такі, вот гэты помнік я б знёс бы разам з гэтым домам-музеем. Дакладна, бо... Цікавая гісторыя пра каралеву Бону. Я, дарэчы, не ведала, шмат рэчаў яна прынесла ў нашу гісторыю, а на гэтым тыдні таксама новая гісторыя, якую з вами хочам падзяліцца, бо мы дазналіся новае імя прадстаўніцы клану Лукашэнкаў. Невестка Ірыны Абельскай, кіраўніца прэзідэнцкай лечкамісіі, стала фігуранткай карупцыйнага расследавання журналістаў нашых калегаў з бюро медыа.
Я боюсь заблытаться, поэтому вось паспрабую патлумачыць гэты ланцуг. Только не перебивайте. Ірына Абельская, кіраўнічка галоўнага беларускага шпіталя. Мы ведаем яе як маму Колі Лукашэнкі, але яна мае і старэйшага сына Дмітрыя, не путаць з Дмітрием Лукашенко. Дмітрия Абельскага. Дмітрий мае партнерку Дыну Фейсаль Эль-Дыёфи. Дык вось наши коллеги-расследовальники высветлілі, што спадарня Дына, оказывается, таксама пры справе. Менавіта яна і кіруе тым самым фондам першага. Все заблытана, але гэты фонд збірае ахвяраванне з беларускіх прадпрыемстваў. Вот уяві сабе, Сандр, далі табе такі фонд і збіраеш з усіх беларускіх прадпрыемстваў. І што робіш за гэта? Мерч першага. Що І для галоўнае, што гэты фонд не проста не плаціць падаткі, ён нават не дэкларуе гэтыя прыбыткі. Аказваецца, так можна. Але Вау. не ўсім. Калі гаворка заходзіць пра бліжэйшае асяроддзе Александра Лукашэнкі, грамадства звычайна згадвае генералаў і топ-чыноўнікаў. Аднак сапраўдныя мільёны, элітная нерухомасць і буйныя бізнесы ўсё часцей апынаюцца ў руках жанчын. Набліжаныя да сям'і, жонкі, нявесткі і дачкі пабудавалі ў Беларусі класічны прыдворны капіталізм. За кулісамі эканомікі жаночы клан дзеліць дзяржаўны пірог, канвертуючы доступ да цела ў мільённыя прыбыткі. Самая паспяховая бізнес-вумен краіны Людміла Неронская пабудавала свой газавы і рыбны холдынг, дзякуючы звычайнаму школьнаму знаёмству. Яе дачка вучылася ў адным класе з Вікторыяй Лукашенка, дачкой Віктара. Гэтае прыдворнае сяброўства матэрыялізавалася ў канкрэтныя бонусы. Маёнтак за мільёны долараў, квоты ад Крамля на вылаў рыбы на далёкім усходзе ды бязлітаснае спажыванне танных дзяржкрэдытаў. Лабізм сям'і Лукашэнкі Неронская шчодра аплачвае пасадамі, долямі ў бізнесе для членаў кіруючага клана. Неронская далёка не адзіная жанчына каля кармушкі. Нявестка Ганна Сілук, жонка Дмітрия Лукашэнкі, ператварылася ў галоўную медыямагнатку. Яе музычная медыякампанія практычна манапалізавала айчынны шоу-бізнес і аўтарскія правы праз прымусовую ратацыю яе песень на ТБ і радыё. Свая доля ёсць і ў клана Ірыны Абельскай, маці Мікалая Лукашэнкі. Яе набліжаныя асобы трывала замацаваліся ў кіраўніцтве спецфондаў, якія курыруюць медыцынскія праекты, закупкі дарагога імпартнага абсталявання і кантроль фінансавых патокаў. Калі незалежныя СМІ пачалі публікаваць расследаванні пра каласальнае багацце прыдворных дам, дзяржава адрэагавала імгненна. У 2026 годзе Мін'юст цалкам засакрэціў уладальнікаў усіх фірм Неронскай у адзіным дзяржаўным рэестры. А Савет міністраў зрабіў іх фінансавыя справаздачы дзяржаўнай падаткавай таямніцай. Клан панічна баіцца публічнасці, бо пакуль беларусам загадваюць зацягваць паясы, грошы падаткаплатнікаў наўпрост трансфармуюцца ў шыкоўнае жыццё набліжанага жаночага кола. Ну і вось у нашай студыі расследавальніца бюро медыя Ксенія Вязнікоўцава. Чалавек, які хіба што лепей за ўсіх ведае, як глыбока клан Лукашэнкаў запусціў свае шчупальцы, так скажу, у беларускую маёмасць і рэсурсы. Сёння пагаворым пра багатых і ўплывовых жанчын клану першага. Прывітанне, Ксенія. Дык вот все-таки, хто такая Дына Фейсаль Эль-Дыёфи і, галоўнае, які капітал у ейных хрупких ручках? І хто ёй гэта даў? Ну, в первую очередь, она, конечно же, врач. По-моему, она пластический хирург. Она работает... Хлеболог? Да, она работает в нескольких, в том числе частных медицинских клиниках, и в том числе она является сотрудницей вот этой лечкомиссии, которой заправляет Ирина Абельская. Ирина Абельская — это, получается, ее как будто бы ближайшая родственница, потому что вот эта Дина, она состоит в отношениях со старшим сыном Ирины Абельской, Дмитрием. У них есть совместный ребенок, сын, и, судя по всему, они состоят в браке, хотя в базах это не зафиксировано, но вот на руке у Дмитрия Абельского есть обручальное кольцо, значит, как бы зафиксировано уже. Як доктарка дарасла да дырэктаркі фонда першага. Ці ёсць нейкая информация, удалось накопать? Ну, здесь, честно говоря, вопрос, потому что до сих пор не до конца понятно, чем непосредственно этот фонд занимается, кроме того, что помогает одной конкретной семье, Ирине Абельской, да. Но, тем не менее, каким-то образом она очутилась среди сотрудников этого фонда, поэтому это нам дает основание полагать, что непосредственно самим фондом занимается курацией Ирина Абельская, как бы, ну, одной из самых приближенных лиц к Александру Лукашенко. Адкуль у гэты фонд сцякаюцца грошы, і ці сапраўды яны такія вялікія, кажуць?
Ну, во-первых, мы не знаем, откуда они стекаются, во-вторых, мы даже не можем предположить, сколько этих денег на самом деле, потому что нет никакой официальной отчетности, они не публикуют вообще никаких данных, не подают там в какие-то департаменты на так легализацию можно? средств. Ну, им да. Ну, не всем. Ну, им да, остальным нет. Ну, то есть нет никакой вообще публичной информации, ну, как бы, какие деньги, о каких суммах идет речь, и как они аккумулируются, как они распределяются, а главное, на что. І саме цікаве, що ви зауважили у розслідуванні, що певна інформація була у публічній доступі, принаймні можна було, а потім вона зникла. Но это касается скорее других активов, которые связаны с семьей членов клана Лукашенко. Ну да, такая политика имеется. Конкретно, Ось маємо документи на екрані. Угу. ну это надо туда Пролистайте. пролистать. да, Пролистайте, вперед. коли ласка, нам документ. Да, ну вот, например, это выписка фирмы «Горизонты знаний», ну, фирму, которую основала Ирина Обельская, и вот можно увидеть, что раньше она вот в определенный период была собственницей, но вот теперь, например, Хавай уже. да, Минюст где-то год назад они засекретили эти данные, и теперь, ну, там произошли какие-то вот эти вот перетрубации, да, то есть кто-то стал владельцем этих «Горизонтов знаний», а кто уже знать как бы нам не положено, потому что Министерство юстиции просто не публикует больше эти данные. И когда мы со своей стороны обратились с просьбой прокомментировать, а в чем, собственно, как бы ЦИМИС, ну, почему не публикуют данные? Ну, как бы нам Минюст ответил, что да мы сами данными не располагаем. То есть, получается, кто-то настолько влиятельный может прийти в Министерство юстиции, значит, и сказать, что, ну вот, давайте перерегистрируем фирму, но на кого мы вам сами не скажем. Атрымліваецца, можна здагадацца, што нешта не так з нейкай фірмай, калі адсутнічаюць дадзеныя ў пабліку, хто бенефіцыары там і так далей, да? Але вось ну это класна самой справе для расследавальнікаў, да? Але на што якія галіны цікавяць людзей з гэтага клана, якія схемы сыходу ад падаткаў, адказнасці ў іх вось яны прымяняюць, што вы заўважылі? Ну, мы последние, наверное, 1,5-2 года мы очень предметно изучаем личный бизнес кланов Лукашенко, и на самом деле поражает, насколько это многосторонние люди, насколько у них обширные сферы интересов, потому что на самом деле очень много они охватывают зон влияния, начиная там от спорта, там заканчивая какими-то ресторанами, там шоу-бизнесом, то есть, ну, даже как-то сложно определить какой-то отдельный сегмент рынка, на чем конкретно они сосредоточены, потому что получается, что из-за большого количества там членов семьи и приближенных доверенных лиц, номиналов, получается так, что они фактически как бы везде. Мы падрыхтавалі шэраг фотаздымкаў, каб разам з табой разабрацца, хто чым за што адказны ў Окей. гэтым клане Лукашэнкі. Вось першы, Дзіма, Дмитрий, што да. ён мае, што ён кантралюе, што мы ведаем. Канешне, ведаем не все. Ну, основное, конечно же, Дмитрий Лукашенко – это спорт. Он больше 20 лет является бессменным директором и, по сути, владельцем президентского спортивного клуба. Это довольно закрытая организация. Тоже непонятно, какие средства она аккумулирует. Притом непонятно гораздо раньше, еще, наверное, с момента основания. То есть даже непонятно до конца, кто является членами этой организации. Но, тем не менее, это довольно влиятельная В структура. яго лотереі белорусской ще, жизни. по-моєму, Да, у Дмитрия. были, А Віктор? были. А Виктор Лукашенко, это у нас тоже в первую очередь, конечно же, спорт. Он у нас руководитель НОКа. Но вот, например, у него есть своя сеть Duty Free. Вместе с Александром Зайцевым он владеет сетью алкомаркетов «Дуб зеленый». У него есть, у его фирмы «Лебяжий парк» есть 3 ресторана. Это вот этот скандальный ресторан «Лебяжий», который был в заказнике, кафе «Велми» в Олимпик-арене, и на Замковой, это возле Немиги, у него свой шато, это такое французское бистро со всякими деликатесами. Ну і зорка беларускага шоу-бізнеса Ганна Лукашенко, вядомая як Ганна Сілук, уладальніца медиахолдингаў, что там зараз? Юридически, глобально, она, кстати, вообще не владельца там. Вот, она генеральный продюсер, по-моему, так называется ее должность, но, по сути, она там первое главное лицо, с которым согласовывается вообще все. Да, то есть она у нас занимается музыкальной медиакомпанией, которая, по сути, является огромным музыкальным видеохолдингом. Плюс у нее есть 3 радиостанции, и недавно запустился еще рекламный бизнес. Но пока не до конца понятно, как он работает. Якія актывы у жонкі Віктора, вось вельмі цікава, у Лілі?
Ну, у нее непосредственно своих личных активов мы не находили, но, насколько я помню, она достаточно продолжительное время, где-то в периоде, наверное, с 2012 года, она плотно присутствует в структурах братьев Каричей, которые занимались застройкой Минск мира и, ну, знаменитая Дана Холдинг, да. И вот, ну, по сути, она там особенно ничего не делает, просто сидит, зарплату получает и руководит галереей, которая находится в Дане Молл. Але ёсць не толькі члены сям'і, ёсць яшчэ і сябры, якія добра сядзяць на розных рэчах. І вось Людміла Неронская, яна досыць заўважная персона, бізнесменка, так? Моя любимица. Твоя любимица. Расскажи про свою любимицу. Як її можна назвать? Годованка. Нянькой клану? Ну, вообще, наверное, это близкая подруга Виктора, Лилии. Их дети дружат, как мы недавно выяснили вот в нашем новом расследовании, что, оказывается, ее старшая дочь является, очевидно, близкой подругой старшей дочери Виктора и Лилии, Виктории Лукашенко. Они вместе проводили отпуска, отмечают, там, проводят домашние какие-то посиделки, праздники тоже в компании друг друга. Их родственники Лукашенко присутствуют и в бизнесе Неронской, да, вот у нее есть компания «Сезон упаковки», где до недавнего времени 20% долей там владел сын их, Александра Лукашенко-младший, но там тоже как бы закрыли всю информацию, и теперь неизвестно, как бы, кто теперь владеет. Вот уже одного внука Лукашенко упомянула. А что у Виктории? А Виктория Лукашенко, как мы выяснили, успела сходить в декрет, родить ребенка своему новоиспеченному мужу, и по последним сведениям, где-то в период там 23-го года она заступила на должность второго секретаря в белорусском МИДе. То есть, Какая-то дед, оказывается, уже прадед. так давно. Да-да-да, ну и что в этой Так давно Вики? известно Что в уже. этой Мы Вики же еще? рассказывали, Что в этой пропустили. Вики еще, да. Я все пропустил. Так Что в этой Вики еще? Ну вот, работает. работает она в МИДе. Да, ну, как по мне, это довольно серьезно. МЗС. Да, вот. Это довольно серьезная должность для девушки, которая, по сути, только недавно закончила вуз, да, у нее, по сути, еще какой-то профессиональной даже биографии нету, резюме толком, туда нечего вписать, а человек уже работает вторым секретарем в МИДе, но это такая немножко насмешка над дипломатией, где, по идее, как раз-таки сотрудники должны двигаться по карьерной лестнице Все снизу вверх. насмешка. Ох, ну што зробіш, так выглядае беларуская МЗС зараз, але яшчэ хацелі бы закрануць унука Лукашэнкі Александра Лукашэнку, джуніора так Да, званага. Александр. Яму 21 год, але хлопец таксама няпросты. Ты ўжо сказала, што ён валодае вось часткай гэтай фірмы па упакоўцы. А Да. што яшчэ? Ну вот, они планируют строить ему кредит в Бремено-Орше. Это такая экономическая зона особая, где вообще нет практически никаких налогов. Она специально, по сути, создана для приближенных к Лукашенко бизнесменов, которые там, собственно, свой бизнес и аккумулируют. Вот. И там ему будут строить завод за льготный государственный кредит, естественно. Вот. Без падаткаў, Естественно, без уплаты Ну, налогов, без экономично входного свободная НДС. зона, конечно, там же. Да, но просто нужно понимать, что он-то заслужил, потому что, ну, он же член, как бы, семьи Лукашенко, а там они все талантливые очень бизнесмены, это в крови. Разносторонне адораная. Ну, мы ведаем, што ёсць яшчэ і галоўная зорка, гэта Коля Лукашенка, галоўная зорка Дарэчы. мемаў розных беларускіх, вельмі шмат увагі заўсёды надзяляецца, калі ён з'яўляецца на публіцы. А вось што з Коляй? Універсітэт ў Пекіне ён скончыў, і што далей? Вот, кстати, Коля у нас никогда не попадал в поле зрения вот в какой-то плоскости, когда они обсуждают, что он оскуфел. Вот прям вот антикоррупционно, честно говоря, пока даже не к чему придраться. Ну, тому что ён этот самый, у спадчыну ўсё атрымае. Ну, пока вот непосредственно его прям напрямую как-то в бизнесе, да, или вообще его там бледное тело, вот, не было. Як нават крыўдна, Віктор мае нават Пачакай, але на вашу дзеці. думку, што гэта можа азначаць? Тое, што вось яго не павязваюць менавіта з бізнесам, гэта азначае, што яго рыхтуюць да палітыкі? Ну, сложно сказать вообще, к чему его готовят. Я думаю, что все-таки, да, наверное, удивительно, но в семье Лукашенко есть немного вот этого либерализма, да, и я думаю, что он просто сам не хочет. Потому что, ну, как бы очевидно, что у Вити там, и у Дмитрия, да, у них очень большие наделы, которые нужно обрабатывать. Они, ну, как бы очень влиятельные люди в Беларуси, да, и очевидно, что им хочется этим заниматься, да. Ну, глядя на Колю, как будто бы ему не хочется.
Так чакай, так Колю і Александру, ім же ж Александру Молодшему ім же по 21 год атрымліваюць. Да. Мог бы таксама. Ну, але добра, дзякуй. Мог бы уже отрабатывать, да, немножко. Дзякуй за гэтыя падрабязнасці, за гэту поўную раскладку. Ксенія Візнікоўцева, наша калега з бюро медыа, прыйшла і расклала нам па палічках ўсё, з чым займаецца клан Слухай, Лукашенка. але ў мяне адчуванне, што мы яшчэ неаднаразова вернемся да гэтай тэмы, таму што гэта як захапляльны дэтэктыў. Трэба ведаць, дзе і што і куды яны схавалі. Але мы таксама ведаем, што Лукашенко абвесціў год годам жанчын, пра гэта мы шмат вам расказвалі, але цяпер мы так ладна ведаем, якіх канкрэтна жанчын ён меў на ўвазе. Ну, а з годам жанчын была звязана яшчэ адна навіна. Тыдня выйшаў новы тэматычны мерч першага. Глядзіце наш сюжэт. Год беларускай жанчыны ўжо напалову мінуў. Як вам, нашыя шаноўныя глядачкі? Адчулі паляпшэнне сваіх правоў? Атрымліваеце асалоду ад гендернай роўнасці? Адчуваеце сябе абароненымі ад хатняга гвалту? Калі не, мы, а дакладней яны, ідуць да вас. І не з пустымі рукамі. Все акции и традиции Белорусского союза женщин всегда у нас рождаются снизу, когда мы понимаем, что они действительно подхватываются всеми женщинами, они для всех женщин важны. Наша героиня предложила организовать конкурс. Этот мерч и особые теплые слова главы государства. Вот он стал народной такой уже историей, чтобы она была поддержана женской теплой историей. И поэтому первый Ольга Сергеевна уже изобразила, собственно, и в нем и приехала. Ну што ж, у год жанчыны галоўнае гэта цытата ад мужчыны. На гэтым тыдні коллекцию мерчу от Лукашенки пополнил выраз «Женщина главная, как она скажет, так и должно быть». Инициативу, примеркованную до официального года жанчыны, подали як народную и абсолютно стихийную. Что, правда, калі паслухаць зацытаванае выказванне цалкам, то гучыць яно ўжо зусім інакш. Женщина главная, как она скажет, так должно быть. Ну вот как это вывалило мне эти проблемы. Их надо решить так, как она хочет. Эко? Да. За свои деньги, как хочешь, сколько хочешь, где хочешь. Эмбрионы за границей у тебя ввози. То бок за ваши гроши, да что за угодно. Гениально. Господи, вот Александр Григорьевич, он, ну правильно, он мудрый политик, он уже такой аналитик, но таких мили единицы. Вот ему-то, но если он говорит, делай так, и ты будешь прав. Вот вы понимаете? Я думаю, господи, ну это вот просто уникально. Это вот в нашей стране просто повезло. Вот делай, как он говорит, и будет правильно. А для жаночага шчасця ж больш нічога і не трэба, правда? Нараджай і працуй, працуй і нараджай. І насі мерч ад Лукашэнкі. Там цытатаў яшчэ не на одну калекцыю набярэцца. І галоўнае, а нікуды з працы і кухні не вылазь. Не тваё гэта, не жаночае. У нас конституция не под женщину. И у нас общество не созрело для того, чтобы голосовать за женщину, потому что у нас по Конституции президент обладает сильной властью. У нас президент не Литва. Там президент, вот была Даля Грибускайте, пришла, поулыбалась, посидела и пошла. Ни за что не отвечает, потому что там парламентская республика. У нас нет. Президентом будет мужик. У нас Конституция такая, что даже мужику тяжело нести эту ношу. А если ее загрузить на женщину, она рухнет, бедолага. А таму і не варта здзіўляцца, што ў афіцыйны год беларускай жанчыны гэты самы мужик звольніў адзіную жанчыну-міністарку ў краіне, а ў новым лозунгу «Жанчына – гэта галоўнае» уласна жанчына не яна, а яно, сярэдняга, альбо ніякага роду. Такі вось падарунак ад мужика женшчынам. Валер Руселік, Белсат. А у мяне на самом деле ёсць больш хорошая інфармацыя. Ці ведаеце вы, што друіды, хоць і кельты, але не чужыя для Беларусі людзі? Мала таго, магчыма, і беларуская мова друідам не чужая была. Ось Віктор Шукіловіч уже чакае нас у студыі, каб патлумачыць гэтую сувязь. Прывітанне, Віктор, ты нас заінтрыгаваў. Ну давай, расказвай. Прывітанне, любыя сябры. Так, сёння я падрыхтаваў такую цікавінку незвычайную. А вы ведаеце, якая сувязь існуе паміж старажытнымі кельцкімі жрацамі, друідамі і беларускай мовай?
Вы зараз, пэўна, ахнеце ды охнеце, бо сувязь гэтая, можа, не такая відавочная ды кідкая, але сапраўды ёсць. І я сам сёння раскажу вам пра гэтае незвычайнае, і здзіўляльнае перапляценне кельцкай старажытнасці і беларускай сучаснасці. А паслухайце, па-першае, хто такія друіды? Малодшаму пакаленню яны вядомыя як персанажы з камп'ютарных гульняў, але насамрэч гэта былі вельмі важныя і ўплывовыя людзі, вешчуны, магі, прадказальнікі будучыні сярод кельцкіх плямёнаў. Друіды не толькі варажылі, але і займаліся лячэннем, выносілі прысуды як суддзі, вучылі моладзь як настаўнікі, дбалі пра захаванне старой паэзіі і самі складалі вершы як літаратары. Яны валодалі глыбокімі ведамі пра зоркі і іх рух, пра прыроду, таемныя сілы, несмяротных багоў і гэтак далей. Сярод язычніцкіх кельтаў друіды карысталіся найвялікшай павагай. Людзі верылі, што друіды маглі загадваць прыродным стыхіям, спыняць буры, пераносіць горы, ператвараць дзень у ноч, лета ў зіму, а чароўная моц нібыта дазваляла ім умешвацца у боскія справы, де магла нават уплываць на волю багоў. У ранняй сярэднявечнай Ірландыі, да прыкладу, друіды былі высокапасаднымі вяльможамі і мелі права першага голасу на каралеўскіх дварах. Ёсць меркаванне, што старажытныя рымляне успрымалі друідаў як галоўных натхняльнікаў і арганізатараў кельцкага супраціву супраць рымскай імперыі. Гэты сюжэт мы ведаем з фільмаў ды коміксаў пра Астерыкса і Абелікса. Ну, вось такія барацьбіты з тых друідаў. Ці інакш кажучы, змагары. Але не змагарства іх яднае з носьбітамі беларускай мовы. Дык а што ж тады? Ну, давайте прыгледзімся да самога слова «друід». Мовазнаўцы сцвярджаюць, што ў пракельцкай мове яно гучала як «друвідз». Само слово складаецца з двух вельмі старых каранёў. Першы элемент – «дру». Ну, што вам можа нагадваць? А вось паглядзіце, «дру» – дрэва. Рэч у тым, што ў гэтага кельцкага «дру» і нашага дрэва быў адзін супольны продак, праіндаеўрапейскі корань «дэру», які абазначаў дрэва або нешта цвёрдае. Ось у беларусаў гэты корань і абазначае дагэтуль дрэва, а ў кельтаў ён развіўся, звужыў сваё значэнне і абазначае самае галоўнае, самае цвёрдае і святое дрэва – дуб. Гэтак у сучаснай ірландскай мове слова «дуб» гучыць як «дэр», у шатландскай гельскай як «дарах», а ва уэльскай, ці яе таксама называюць валійскай, як «дэрвен». Ну, вельмі блізка да нашага дрэва, ну, ці ж не праўда? З першай часткай слова «друід» мы разабраліся, а другі складнік «іт» альбо «від» што мог абазначаць? Ну, што прыходзіць у галаву? А нашае беларускае слова «ведаць». Тут беларускі і кельцкі корань таксама маюць супольнага праіндаеўрапейскага продка, корань «вейт». Адсюль жа і веды, зборнік найбольш старажытных сакральных тэкстаў індуізму на святой мове санскрыт. Калі паспрабаваць перакласці слова «друід» на сучасную мову, то гэта не дрэвавед ці дубавед, як можа падацца, а той, хто валодае ведамі дуба. Гэта значыць моцнымі, цвёрдымі ведамі. Выходзіць, што слова «друід» утрымлівае два карані, якія ёсць у беларускай мове, а сваяцтва нашых сучасных словаў са старажытнымі кельцкімі найменнямі ну сапраўды ж уражвае, ну ці не так? Гэтак нашая мова захоўвае памяць пра найдаўнейшыя паўлегендарныя часы, ды поўніцца магічнай пракаветнай энергіяй і схаванымі сэнсамі. Шмат вады сплыло з часоў глыбокай старажытнасці, але калі беларус цяпер нешта расказвае пра дрэва, то выкарыстоўвае той жа корань, які ўжываў друід на іншым канцы Еўропы, звяртаючыся да свайго святога дуба. Мудрасці, любасці, натхнення, глыбокіх ведаў і беларускай мовы ў вашым жыцці. Зычу вам, любыя сябры.
Я вот, Віктор, дякую вялікі табе за размову. Я вот тебе паслухаю, подумал, вот што б я дадаў, не помнік, я б зрабіў бы беларускі музей друідаў. І там абавязкова была б гісторыя пра дуду, валынку, которая, кажуць, кельты ад нас і заімствавалі. Добра, а тым часам у Францыі зноў абрабавалі музей. Укралі з музею унікальныя ювелірныя вырабы і зноў гэта у такім яскравым кінематаграфічным стылі. Хоць ты здымай дэтэктыў. Аднак зламыснікаў чакае сюрпрыз. У стылі французскай камедыі, не дэтэктыва. Які, Глядзіце ўжо зараз. Чарговы рэзанансны рабунак у Францыі. З музея Рэне Ляліка выкралі ювелірныя вырабы на некалькі мільёнаў еўраў. Зламыснікі праніклі ў будынак праз аварыйны выхад, літаральна разабраўшы частку сцяны. Пасля гэтага яны разбілі 6 вітрынаў і вынеслі не менш як 2 дзесяткі ўпрыгожанняў. Паводле папярэдніх ацэнак страты могуць скласці каля 4 мільёнаў еўраў. Праўда, зламыснікаў чакае непрыемны сюрпрыз. Выкрадзеныя вырабы былі з крышталю, а не з каштоўных металаў, таму пераплавіць іх будзе немагчыма. Яны сапраўды дэмантавалі дзверы аварыйнага выхаду, але такім чынам, што фактычна знішчылі іх. Каб выканаць гэтую працу такім чынам, яны павінны быць спецыялістамі. Пакуль будзе ісці расследаванне, музей застанецца закрыты. У горнай вёсцы Янакаван у Арменіі прайшоў штогадовы фестываль зёлак і кветак. Яго галоўная ідэя нагадаць пра багацце мясцовай прыроды і старажытныя традыцыі выкарыстання дзікарослых раслін. Зёлкі вельмі важныя для армян. Мы выкарыстоўваем іх, калі гатуем шашлык. Мы выкарыстоўваем іх у далме. Яны ўваходзяць амаль у кожную страву. І мы ўвесь час п'ём гарбату з зёлкамі. Галоўнай падзеяй свята стаў буртух, традыцыйны армянскі лаваш з сырам і зелянінай, даўжынёй 52 метры. Арганізатары кажуць, што ён стаў сімвалам адзінства, павагі да прыроды і агульнай культурнай спадчыны. Гэта традыцыйная армянская страва. Буртух таксама называюць бурум, што азначае на далоні. Бяруць лаваш, зеляніну, сыр, увогуле ўсё, што змяшчаецца на далоні, і загортваюць гэта разам. Акрамя кулінарных майстар-класаў госці маглі навучыцца распазнаваць лекавыя травы, заняцца ёгай ці адправіцца ў горны паход. А ў Японіі вырашылі, што найлепшы спосаб прыцягнуць турыстаў даверыць гэта пакемонам. Аэрапорт Нота, які пацярпеў пасля моцнага землятрусу ў 2024 годзе, цалкам абнавілі. Цяпер яго сцены ўпрыгожваюць выявы 111 пакемонаў. У рэстаране з'явілася тэматычнае меню, а сам аэрапорт атрымаў новую назву – Аэрапорт Нота Сатаяма – «Пакемон з табой». Першых пасажыраў пасля адкрыцця сустракаў Пікачу ў форме пілота. Ён раздаваў гасцям налепкі і буклеты пра турыстычныя мясціны рэгіёну. Улады спадзяюцца, што такая незвычайная ідэя дапаможа вярнуць у Нота турыстаў і стане яшчэ адным крокам да аднаўлення рэгіёну пасля стыхійнага бедства. Ох, люблю гэты нестрымны крэатыў. А з намі Сандра, і значыць з намі ўжо першая порцыя вашых адказаў на пытанне дня. Што адказваеце? Адказваеце актыўныя? Отказывать, але вот что-то неактивное. Сябры, давайте пишите больше. Пишите про помнікі, пишите, калі у кагосьці з вашых сяброў ці родных дзень народзінаў. Мы павіншуем. Галоўнае, пишите нам. Пишите про надвор'е, дарэчы, што у нас з вас з надвор'ем і з якіх гарадоў вы нас сёння глядзіце. І про кляшчоў Про ўсё пишите. Галоўнае, пишите. Все, што вас хвалюе. Ну так, і якія каментары? Што у нас з помнікамі? Давай падсумуем. Усе, абсолютно усе хочуць знесці помнікі Леніну. Так. Гэта было перадбачальна. Вось, пішуць, прыбраў бы Леніна расейцаў і камуністаў, паставіў бы нашым старажытным князям, магнатам, культурным і палітычным дзеячам, якія спрыялі развіццю Беларусі і беларускага народу. Вельмі слушная думка. Я па Шчэпе вуліцы перайменаваў, бо паўсюль савецкая, рэвалюцыйная, цэнтральная, Дзяржынскага, Леніна, Энгельса, Маркса. Пра вуліцы, дарэчы, таксама там пісалі. Так, так. Гэта адна стыхія. Так. Асабіста мне хочацца прыбраць помнікі Леніну, зноў жа такі сабраць іх у адным закрытым парку, як зрабілі ў Літве, калі стаіць старажытны касцёл і ў 100 метрах помнік Леніну, ну што гэта такое? А яшчэ абавязкова прыбраць помнікі, якія паначынялі цягам апошніх 6 гадоў, каб умацоўваць культ вялікай айчынай.
Дарэчы, гэтую тэму мы зараз разав'ем з нашым госцем. У нас ёсць шмат цікавостак наконт гэтых помнікаў Ленінаў і гэтак далей. Так што мы чакаем ад вас, сябры, новых каментароў гісторыю. Абавязкова памятайце, што нам трэба паставіць лайк, сэрціка націснуць, падзяліцца нашай трансляцыі, калі для вас гэта бяспечна. Бо ваш лайк, ваш там подпіска на нас, гэта ўсё, што дапамагае іншым людзям нас убачыць. Ну вось, я дакладна ведаю, якія монументы ёсць у кожным беларускім горадзе. Давайте пералічым абавязкова пакет монументаў. Ленін, невядомы салдат, якая-нибудь магіла там падпольшчыкаў і партызанаў і невядомы чалавек. Да не верыце? Глядзіце сюжэт. Вось ужо больш за год, як у менскім дабрамысленскім завулку каля новага корпусу ГУС стаіць бронзавы міліцыянер у савецкай форме. Гэта чарговы экспанат у калекцыі сілавога металалому рэжыму. Побач сучасны міліцыянт у дварэ Акадэміі МУЗ і знакаміты царскі гарадавы на гарадскім бале. Ідэалагічны вінегрэт падобных помнікаў уражвае. Пакуль улады змагаюцца з буржуазнаю мінуўшчынаю, міліцыя пяшчотна ахоўвае помнік служку расійскага імператара. Менавіта гэты гарадавы ў 2018 годзе пачаў лукашэнкаўскі тренд пакаянных відэа. Тады падлетка прымусілі прасіць прабачэння перад гэтым металам. Грамадства адказала флэшмобам. Памятнік «Прасці». А петыцыя за яго знос сабрала больш за 1500 подпісаў. Вынік ніякі. У чэрвені 2025 года сайт Petitions.by улады прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, а гарадавы стаіць далей, як знак таго, што сілавікі прысвоілі сабе цэлую краіну. Калі на сілавікоў не хапае фантазіі, уключаецца рэжым агратрэш. Краіну актыўна засяляюць альтэрнатыўнымі сімваламі. Некалькі гадоў у рэгіёнах стаяць помнікі бульбе, у Дзешчанцы і Бортніках, а ў Жлобіне манументальная сасіска. Самае смешнае, што помнікі бульбе і мясу ў краіне ёсць, а вось з самімі прадуктамі ў крамах перыядычна здараецца дэфіцыт. На гэтым фоне ідэі Лукашэнкі паставіць бронзавую карову проста ў палацы незалежнасці і збудаваць манумент Сі Цзіньпіну каля новага стадыёну выглядаюць ужо не як абсурд, а як лагічны фінал дыктатарскай эстэтыкі. Ох, я вот прямо адчуваю, як наши каментатары абудзіліся, таму што сапраўды ёсць што меркаваць, ёсць з кім. На сувязі з нашай студыі Алексей Ластоўскі, дырэктар Беларускага інстытуту публічнай гісторыі. Добрый день, спадар Алексей. Вы чуеце нас? Добрый день усім. Да, вы разом з калегамі даследавалі, што і каго ушаноўваюць помнікамі ў беларускіх гарадах. Давайте паглядзім, якую гісторыю яны распавядаюць пра Беларусі, што ў гэтай гісторыі застанецца ад эпохі Лукашэнкі. Вось у нас уже быў толькі што сюжэт, дзе мы паспрабавалі трошачкі падсумаваць, але, Алексей, раскажыце з пункту гледжання прафесійных гісторыкаў, як выглядае гэтая мапа помнікаў Беларусі? Где-то там Ленин, где-то еще нехто. Так, это даследование проводилось Институтом палітычная сфера, і была ідэя прааналізаваць, якія помнікі захоўваюцца, якія помнікі ставяцца у розных гарадах на тэрыторыі Беларусі, і пра што это сведчыць, які вобраз гісторыі, ну і агулам такі канон культурны хоча стварыць сучасная беларуская дзяржава. Ну і відавочна некалькі тэндэнцый. Па-першае, што ў значнай ступені захоўваецца савецкі пласт, ну вельмі мала помнікаў зносіцца, перайначваецца, і вось гэты пласт фактычна застаецца нязменным і базавым. Але калі мы кажам ужо пра помнікі, які ставіць сучасная беларуская ўлада, то гэта ў першую чаргу помнікі, які датычныя да найноўшай гісторыі 20 стагоддзя, і дзе дамінантная тэма па-ранейшаму Вялікая Адчайная вайна, але трэба сказаць, што яна падаецца ў такім мілітарыйскім ключы, дзе ўласна прадстаўляюцца нейкія подзвігі і вельмі мала памяці надаецца памяці ахвяр, хаця зноў жа бачна, што можа быць будуць істотныя змены ў сувязі з пашырэннем этой канцэпцыі генацыда беларускага народу. І агулам вось тэма мілітарызацыі адчувальная, так? То есть недавно ў сюжэце мы бачылі помнік гарадавому, і гэта як бы таксама такая дамінанта, калі вось сілавыя структуры імкнуцца максімальна запоўніць такі вот культурны ландшафт сваімі знакамі. Але чаму
Чаму этому гарадавому? Хай бы поставілі помнік участковым. Ну, сапраўды, на іх плечах столькі ўсяго. Але вось Бо гэта яшчэ і гарадавой, каланіальная сутнасць, разумееш, таго, што адбываецца. Алексей, ну вось мы разумеем... Это звязано з гісторыяй, так? То есть, это зноў жа стварэнне такой некай доўгай гісторыі, все любяць, каб у іх была такая некая доўгая генеалогія, у тым ліку нават і сілавікі. Ну, я думаю, што у пэўных рэчах капаць далёка, можа, і не варта, але я хацела б звярнуць увагу і на яшчэ адну тэндэнцыю, бо за час панавання Лукашэнкі не толькі будаваліся помнікі, але і знішчаліся многія манументы, а менавіта помнікі паўстанцам, мемарыяльныя дошкі, у тым ліку Беларускай Народнай Рэспубліцы. Мы все шмат абмяркоўвалі, як знік помнік Ларысы Геніуш. Пахавальны салдат арміі краёвай. У тым ліку, калі вось падсумаваць гэта, што спрабуе прыбраць з гэтай гісторыі памяці рэжым, што спрабуе схаваць ад нас? Ну, я думаю, что самый таки центральный аспект – это разнастайнасць памяти про Другую сусветную войну, паколькі ідзе спроба стварыць такі монументальны наратыў, які папросту стварае такую аднолькавую, аднатыпную картинку, дзе ўсё падаецца ў чорна-белым ключы. Ёсць героі савецкай арміі, ну і ёсць нацысты і калабаранты, якія з'яўляюцца ворагамі. А все іншыя сюжэты, якія разбіраюць гэту аднатыпнасць, тому што ёсць лакальныя варыянты памяці, асабліва, напрыклад, калі мы кажам пра заходнюю Беларусь, дзе, напрыклад, мясцовае насельніцтва брала удзел у арміі краёвай, яны ставілі помнікі, ну, сваім навяскоўцам, якія ваявалі з нацыстамі. Але гэта не потрапляе вось у тую аднатыпную картинку, якую хочуць зрабіць. Ці, мовна кажучы, досвед тых людзей, якія прайшлі праз вайну, але па іншаму сцэнарыю, не так, як было патрэбна, так? То есть у партызанах ці у шэрагах савецкай арміі. І зноў жа, у сучаснай Беларусі для такога досведу няма месца, і таму гэтыя типы досведу, іх ушанавання тых людзей, яны разбураюцца і знікаюць. Алексей, ну але ж все-таки задолго до Лукашэнкі з'явіўся такі самы папулярны быццам быў Беларусі персонаж ці доўгажыхар беларускіх прошу. Я про Леніна. Гэтых балваноў панастаўлялі па ўсёй Беларусі. Іх столькі шмат. Яны, ну, как бы... Навошта яны стаяць, гэта Ленін, што яны перадаюць, што яны... И у нас видео, кажется, не, это не только в Беларуси, это была агульнасоветская практика, так? Потому что Ленин лічыўся заснавальнікам савецкай дзяржавы, заснавальнікам камуністычнай партыі, і гэта фактычна пазначала вось тое, што гэтыя тэрыторыі яны з'яўляюцца неад'емнай часткай савецкай дзяржавы. Алексей, і акурат про Ленина у нас ёсць невялічкі сюжэт, давайте паглядзім і яшчэ далей абмяркуем. Добра. Канон патрабуе бачыць Леніна пры гальштуку, камізэльцы і з фірмовай бародкай. Але ў Менску, каля гімназіі нумар 75, стаіць Володя Ульяну узору лета 1887 года. Ён сядзіць у расшпіленай кашулі без ніякай расліннасці на твары і з рамантычнымі кучарамі на галаве. Калі не ведаць загадзя, пазнаць у гэтым хіпстары 19 стагоддзя правадыра рэвалюцыі практычна немагчыма. Садоўніцкае таварыства Лучоса пад Віцебскам – гэта абсалютна эксклюзіў і народная творчасць. Мясцовы скульптар-аматар зляпіў бетоннага Іліча, які звыклым жэстам паказвае дачнікам шлях у светлую будучыню. Але каля яго ног на пастаменце сядзіць звычайны бетонны кот. Аўтар проста ляпіў фігуру дзяўчыны з катом, а потым вырашыў сумясціць ката з правадыром. Бо Леніна з катом нідзе больш няма. Па савецкіх стандартах, калі скульптар ляпіў Леніна ў поўны рост, кепка павінна была быць у руцэ альбо ў кішэні. Галава правадыра мела быць адкрытай. У горадні ж стаіць рэдкі 11-метровы экземпляр, дзе Іліч апрануты ў кепку прама на галаву. Праз гэта ў БССР хадзіў папулярны жар, што ў горадне проста халадней, чым у астатняй Беларусі. Вось таму і вырашылі уцяпліць Леніна. У Салігорску да манументалізму падышлі суровай шахцёрскай лаканічнасцю. Гэты помнік сапраўдны трыумф нізкапаліганальнай графікі савецкага бруталізму, які з'явіўся задоўга да папулярнасці кампутарных гульняў з кубічным дызайнам. Скульптар вырашыў цалкам адмовіцца ад класічных жэстаў, кепак і паліто. Навошта правадыру сусветнага пралетарыяту рукі ці ногі, калі ёсць суровы позірк і непахісная воля?
А ў Іванова-Берасцейскай вобласці ёсць самы маштабны і экалагічны помнік. У 1960-х мясцовы ляснічы вырашыў ушанаваць правадыра натуральным чынам. Ён высадзіў больш за 12 000 сажанцаў бяроз сярод вечназялёнага хваёвага лесу на плошчу 25 гектараў. Восенню бярозы жоўкнуць, зімой чарнеюць, і з самалёта альбо нават з космасу выразна чытаецца гіганцкае слова «Ленін». Алексей, спадзяюся, што мы пазабавілі вас вось гэтай падборкай самых цікавых альбо недарэчных помнікаў Леніну. Дарэчы, наша краіна — гэта рэкардсмен па колькасці помнікаў Леніну, больш за 400 іх у Беларусі. Што з гэтым не так з пункту гледжання сучаснай гісторыі і што рабіць з гэтымі Ленінамі прапануе Беларускі інстытут публічнай гісторыі? Так, помнікі Леніну — гэта прыкмета савецкай эпохі, а мы ўжо з 91-го года жывем в незалежнай Беларусі. І зусім у іншым ключы надо падаваць сваю ўласную гісторыю. Але мы бачым, што сучасныя ўлады яны спрабуюць з аднаго боку паказаць такі пазітыўны досвед савецкай эпохі, і таму тое, што адтуль засталося, не чапаюць, калі мы кажам пра помнікі ці назвы вуліцаў. Але з іншого боку, сама постать Леніна з його там ідеями сусветної революції, диктатури пролетаріату, вона вже не з'являється релевантною для сучасних білоруських уладів. Ми бачимо випадки, що навіть зносяться помніки, які розбираються, і вони вже нікому не цікаві, вони не потрібні, і про їх просто забувають. Уже мало і мені здається, що Леніана – це просто такий некий напиток, який по інерції тягнеться. Да. А что з ними робити, я думаю, що найліпше... Да, Криловська. Вибачаюся. Кажите, что з ними робити? Что робити, я думаю, найліпший был бы вариант — это створить такий скансен помников, где собрать мемориалы советской эпохи, які уже не являются релевантными для белорусских историй, які не мають локальної прив'язки. І ось ми можемо там заховувати цей пласт історії, не знищати, а попросту його вивчати у адмыслова створеному місці. У адмысловым резерваце. До речі, наші гледачі таксама писали про такі варіант. Ён надае пэўную павагу гэтай гісторыі, якая все ж таки была часткай нашай гісторыі, але зараз выразна паказвае про тое таксама, што гэта ўжо гісторыя, а не наша сучаснасць. Алексей, апошняе пытанне. Вось асабіста вы на што і на які помнік замянілі бы самы раздражняючы помнік Леніну на вашай роднай Віцебшчыне? Я все ж таки з Пастаўшчыны, гэта гістарычная Віленшчына. Мы ніколі не любім, калі нас называюць Віцебшчынай. Прабачце, калі ласка. Мы атрымліваецца, мы з Алексеем землякі, таму што і Вінніц, і Паставы — гэта віленскае вояводства, так было, здаецца? Ці не? Так. Це завжди було Постави орієнтоване історично на Вільню. І чого бракує Поставах? Власне, у Поставах стоять помніки Антонію Тейзенгаузу, заснувальнику ось барочного центру Поставу, який був фігурою оригінального зрівню. Навіть не поставська історія, а історія Великого князства Литовського на першій стадії. І є помнік і Константину Тейзенгаузу, і був відомий орнітологу. Тому у нас все в плані помніку добре. Може бути, колісті у некій дивній будучині буде помнік Пілсудському, тому що і Пілсудський в свій час провів час у Поставах, там ховався. І з Поставами зв'язана історія там многих знакових постатей. Там бували і Маннергейм, і гетман Скоропадський, і Будьонний. Все спиральники держав у Сходній Європі після Першої світової війни, вони пройшли праз кавалерійську школу у Поставах. Так що неким чином це так само треба буде вшанувати. Дякую, велізарне, Алексей. Вялікі дзякуй, Алексей, што даследуеце гэтую тэму. Яна складаная на самай справе, але помнікі гэта тое, што маўкліва нам расказвае нешта. Мы нават, можа, самі не разумеем, а яно нам плявузга пра гэтага Леніна, прэч Леніна з беларускіх вуліц і плошчаў. Дзякуй вялікі. Алексей Ластоўскі, дырэктар Беларускага інстытуту публічнай гісторыі, завітаў на раніцу, і мы абмеркавалі напоўніцу, адарваліся проста пра нашы беларускія
беларускія помнікі, але ёсць што абмеркаваць яшчэ сёння. Да, з намі Андрэй Кашперскі, рэжысёр і прафесійны кінаглядач, ён ужо ў студыі гатовы прапанаваць новую падборку летніх фільмаў для хатняга прагляду. Я заўсёды з нецярпеннем прама чакаю. А найперш, Андрэй, вось скажы, перад тым, як раскажаш пра кіно, і все-таки які помнік цябе раздражняў у тваім горадзе? І на які б ты яго замяніў? Вау, окей, нечаканае пытанне. Гэта адмыслова. Ты разумееш, як у добрым фільме трэба пачаць чагосьці нечаканага. Окей. Насамрэч, я думаю, у Брэсце, дзе я нарадзіўся, было шмат крутых памятнікаў, помнікаў на Савецкай, на вуліцы Гоголя, у Брэсцкай крэпасці. І не ведаю. Асабліва я памяняў помнік Леніну. Конечно. Карацей, па класіцы ідзем. Што заўгодна. На помнік Тэрмінатара, на помнік Дэвіда Лінча. Ведаеце, я думаю, што Дэвід Лінч зрабіў больш карыснага для людзей Брэста, чым Ленін. Як так. Ну што, а цяпер пра кіно. Конечно. Давайте паговорым пра фільм «Запрашэнне». У галоўных герояў фільма «Запрашэнне», які зараз ідзе ў кінатэатрах, граюць Сет Роуген і рэжысёрка фільму «Запрашэнне» Алівія Уайлд. І у гэтых герояў глыбокі крызіс у адносінах. Яны проста не могуць размаўляць адно з адным без сварак і пастаянных прэтэнзіяў. І вось, каб хоць неяк разрадзіць абстаноўку, гераіня Алівіі Уайлд запрашае ў госці экстравагантных і загадкавых суседзяў зверху. Іх граюць цудоўныя Эдвард Нортан і Пенелопа Круз. У гэтай парачкі, на першы погляд, усё проста ідэальна і ў жыцці, і ў ложку. Але звычайная вячэра хутка ператвараецца ў шалёны псіхалагічны паядынак, дзе на паверхню вылазяць усе глыбока схаваныя таямніцы і вар'яцкія прапановы. Вельмі раю схадзіць у кіно на гэты фільм за сваёй другой паловай. І калі вам даспадобы такія гісторыі, дзе 4 чалавекі ў адным пакоі здольныя стварыць напружанне, вышэйшае за любы экшн, трымайце яшчэ 3 бяспройгрышныя фільмы ў гэтым жа жанры, дзе тэатральна і неяк так дасціпна высвятляюцца стасункі ў замкнённых памяшканнях. Фільм першы. «Разня» Романа Паланскі, класіка камернага гумару, дзе дзве пары цывілізаваных бацькоў збіраюцца за гарбатай, каб сур'ёзна і па-даросламу абмеркаваць дзіцячую бойку на дварэ. Усе намагаюцца быць ветлівымі, але праз гадзіну свецкай гутаркі маскі абсыпаюцца і пачынаецца сапраўдная вайна ўсіх супраць усіх. Кейт Уінслет, Джоді Фостер, Джон Сі Райлі і Крыстаф Вальц усе тут проста геніяльныя. І што ж, фільм другі. «Ідэальныя незнаёмцы». Гэта італьянскі хіт, які скарыў увесь свет. Сябры збіраюцца за вячэрай і вырашаюць пагуляць у небяспечную гульню. Яны кладуць тэлефоны на стол і чытаюць усе СМС услых, ды адказваюць на званкі пры гучнай сувязі. Высвятляецца, што нават пасля 10 гадоў сяброўства і шлюбу мы ведаем пра сваіх блізкіх значна менш, чым нам здаецца. У гэтага цудоўнага фільму дзесяткі рэмейкаў па ўсім свеце. «Ідэальныя незнаёмцы». І фільм трэці. «Блізкасць» Майка Нікалза. Яшчэ адна культавая, вострая і жорсткая драма пра заганні верх кахання, рэўнасці і блытаніны ва ўласных пачуццях. 4 герояў Джуд Лоу, Наталі Портман, Джулія Робертс і Клайв Оуэн спрабуюць знайсці шчырасць, але ўвесь час робяць балюча і сабе, і іншым, спрабуючы вырашыць праблемы праз чужыя ложкі. Калі вы думаеце, што гэта лёгкая камедыя, то гэты фільм вас сапраўды здзівіць. І зняць нешта сапраўды дасціпнае, жывое і напружанае ў некалькіх пакояў складана, і здаецца, што гэта найвышэйшы клас рэжысуры. І, дарэчы, я, як рэжысёр, цяпер сам працую над серыялам на падобную тэму. Ён называецца «Свінгеры». І мы ўжо знялі першую серыю. Гэта будзе мая спроба пагаварыць пра складаныя адносіны, людскія страхі і тое, да чаго прыводзіць жаданне вырашыць свае праблемы праз экстравагантныя эксперыменты. Спойлер, усё абавязкова пойдзе не так, як мелася. Пажадайце мне поспеху, спадзяюся, усё атрымаецца.
Мы не просто пожадаем тебе поспеху, мы еще лічым, что ты запросишь нас на здымки. Конечно, обовязково. Ну, гэта было, на самом... мы тебе здзівілі пытаннем, а ты нас здзівіў навіной про тое, што ўжо свінгеры знятым, прынамсі мяне. Я абрадаваўся, чэсна буду глядзець, таму што гэта круто. Дзякуй, Андрэй, з намі быў Андрэй Кашперскі, рэжысёр і прафесійны кінаглядач, мой любімы кінакрытык, чэсна скажу. Тым часам у Беларусі забаранілі гэта фраза настолькі ўжо прывычная для нас, што не выклікае нават падвышэнне пульсу. Але гэтым разам забаранілі, шаноўнае гаспадарства, ганарыцца нашымі перамогамі. У Дудутках 16 гадоў ладзіўся фэст рэканструкцыя бітвы пад Грунвальдам. Асабіста была некалькі разоў. Але ў гэтым годзе яе не будзе, бо яе проста забаранілі. Называецца «Каму мяшаў той Грунвальд у Дудутках». Перамога, у якой беларусы сталі галоўнымі, у самой Беларусі не шануецца. Бачыце, не шануюць беларусы, значыць, унёсак беларусаў не будзе бачыць і гэты свет. Гэта вельмі небяспечны тренд. Глядзіце сюжэт. 956 подпісаў сабралі беларусы за тое, каб нацыянальны бел-чырвоны-белы сцяг з'явіўся на мемарыяле Грунвальдскай бітвы. Ініцыятыва ўзнікла пасля таго, як беларусы наведалі Грунвальдскае поле і заўважылі там польскія, літоўскія і украінскія сцягі, але не беларускія. Бітва адбылася 15 ліпеня 1410 года. Аб'яднаныя войскі польскага каралеўства і вялікага княства літоўскага разграмілі армію тэўтонскага ордэну. У складзе войска ВКЛ былі Харугва з Полацку, Віцебску, Горадні, Берасця, Пінску, Лідай і іншых земляў, якія сёння ўваходзяць у склад Беларусі. Пры гэтым, натуральна, што беларусы як народ, наши продкі, удзельнічалі ў гэтай бітве, і лагічна і справядліва было размяшчэнне нашага беларускага нацыянальнага чырвона-белага сцяга на Грунвальдскім полі, тым больш, што гэты сцяг зараз набывае новыя сэнсы, салідарнасць з тымі народамі Еўропы, якія зноў аказаліся пад пагрозай знешняй агрэсіўнай экспансіі з боку Расіі. Арганізатары прызнаюць, спадзяваліся на большае падтрыманне. Частку подпісаў адхіліла сістэма верыфікацыі. Адна з праблемаў гэта для беларусаў гэта ўсё ж такі перадача сваіх персанальных дадзенаў у такіх нацыянальна значимых ініцыятывах нейкім трэцім другім асобам. Цяпер сабраныя подпісы плануюць перадаць адміністрацыі музею Грунвальду, а беларускія актывісты збіраюцца прыехаць на Грунвальдскае поле падчас памятных падзеяў. Тым часам Польша і Літва традыцыйна лічаць перамогу пад Грунвальдам часткай уласнай нацыянальнай гісторыі. У Польшы галоўная роля адводзіцца каралю Ягаеву і польскаму войску. У Літве вялікаму князю Вітаўту і Харугвам вялікага княства літоўскага. У літоўскай масавай свядомасці Вітаўт часта паўстае галоўным героем бітвы. Пры гэтым войска ВКЛ успрымаецца перадусім як літоўская, хаця значная частка харугваў паходзіла з земляў сучаснай Беларусі. Перамога пад Грунвальдам аслабіла тэўтонскі ордэн і была адной з найбуйнейшых ваенных перамог сярэднявечнай цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Штогод на Грунвальдскім полі праходзяць афіцыйныя ўрачыстасці і маштабная рэканструкцыя бітвы. Туды прыязджаюць дэлегацыі і ўдзельнікі з розных краінаў. Беларусы таксама бяруць удзел, але пакуль без сталага афіцыйнага прадстаўніцтва. З'яўленне беларускага нацыянальнага сцяга на Грунвальдскім полі азначала б прызнанне ролі нашых продкаў у гэтай перамозе. І адначасова было б напамінам, што гісторыя вялікага княства літоўскага – гэта таксама частка беларускай гісторыі. У нашай студыі сёння Цімоха Кудовіч, гісторык і аўтар папулярных гістарычных праектаў на Белсаце. Вось тыя коцікі такія, которые размаўляюць, гэта ён прыдумаў, можа быць. Беларусам у Беларусі забаронена святкаваць перамогу на Грунвальдзе. Мы ўжо пра гэта казалі, мы даведаліся, мы гэта ўжо пачынаем абмяркоўваць. Беларусы за межамі Беларусі не здолелі сабраць подпісаў за свой сцяг на Грунвальдскім полі. Цімох, прывітанне і што адбываецца, пра што гэта кажа? Чаму столькі ўсяго вакол Грунвальда зараз? Там у Дудутках забаранілі, а тут мы не змаглі дабіцца, ці можа не патрэбны сапраўды, ці патрэбен гэты сцяг там на Грунвальдскім полі. Ой, это адразу некалькі пытанняў. Чаму Беларусі забараняюць? Цяжка сказаць. Можа, таму што масавыя мерапрыемствы, дзе людзі будуць штосьці разам патрыятычна
массава адзначаць і недзяржаўная. Сякерамі хадзіць. Да, і дзяржава адразу выказваецца супраць. Наконт сцягу на Грунвальдскім полі я падпісаў гэту петыцыю. Шкада, што яна не сабрала дастаткова подпісаў. Ну, зрэшты, можам па наступным годзе яшчэ раз паспрабаваць. Працягнем. Я думаю, што варта. Змаганне можна працягваць. Хаця тут, па шчырасці, я як гісторык маю пэўны скепсіс да нацыянальных сцягоў на гістарычным полі. Таму што у самім музеі я бачу ўвогуле, мне падаецца, вялікую метадычную памылку, дзе рухі войскаў паказаныя сцягамі сучасным польскім, сучасным літоўскім. Ну, не было тады яшчэ гэтых сцягоў. А пры гэтым нямецкі сцяг, ну, рух нямецкіх войскаў паказаны крыжам чорным, ну, вот крыжам тэўтонам, не сучасным нямецкім сцягам, так? Як бы, каб там паставілі сучасны нямецкі сцяг, я думаю, была б зусім іншая гісторыя. Называецца схематызацыя і прымітывізацыя. Таму, калі ўжо гэтыя сцягі стаяць, канешне, вельмі правільна, каб там быў бы беларускі сцяг. Але метадычна правільней былі б, каб там былі ўсё-такі знакі Вітаўта, Ягайлы, іхнія гербы і гербы дзяржаў, якія тады перамаглі ў той бітве. Тимох, бітва пад Грунвальдам гэта 15 ліпеня, это уже літаральна праз некалькі дзён. І вось давай такі лікбез зробім. Мы маем тут ілюстрацыю, карціну Матэйкі, славутую, вядомую, думаю, бачылі большасць беларусаў, якая абразуе тое, што адбывалася тады у Грунвальдзе. У цэнтры гэта наш князь Вітаўт, так, галоўная персона, зусім не Ягайла. Давай такі кароткі лікбез для нашых гледачоў. Што адбылося на Грунвальдзе і чаму гэта так важна для нашай гісторыі? Грунвальд — это адна з буйнейшых бітваў сярэднявечча, хаця зараз гісторыкі кажуць, што лічбы значна меншыя, чым яны там паказваліся ў хроніках, што з боку, з нашага боку там было ці то 15, ці то 20 тысяч чалавек, з боку немцаў, тэўтонаў, там крыху менш, можа, якіх 11 тысячаў, але ўсё адно гэта вельмі вялікая бітва, якая па выніку шмат на што паўплывала. Яна сапраўды моцна абрубіла сілу тэўтонскага ордэна крыжацкага, і гэта катэгарычна памяняла геапалітычную пазіцыю ў Еўропе, таму што праз гэта Польшча ўзмацнілася, і нарэшце Еўропа заўважыла Вялікае княства Літоўскае. Нарэшце ўбачылі, што на гэтых вялізных прасторах ад Чорнага да Балтыйскага мора ёсць самастойны кіраўнік, князь Вітаўт, які мае вялікую сілу. І гэта ўсё, канешне, моцна паўплывала на ўсю гісторыю. Калі казаць пра... Ну, это ж сімвалічная карціна. Это, конечно, сімвалічна. Матэйка паказаў нейкія важныя моманты, сімвалічна важныя для палякаў канца 19 стагоддзя, што памірае Ульрых фон Юнінген з левага боку, вот яго забіваюць, і яго забіваюць, што, ну, гэта ёсць эта гісторыя ў саміх хроніках, два жамойты, ну, то бок, і яны яшчэ паказаны, у адпаведнасці з хронікамі, такімі варварамі, што не зусім, напэўна, так было, і прычым адзін з іх трымае дзіду лёса. Гэта такая вельмі старадаўняя хрысціянская рэліквія, якая была яшчэ ў польскага караля Баляслава. А другі трымае ў руках сякеру, і гэта як бы сякера справядлівасці. Вось. Паказаны тут розныя рыцары тых часоў, якія найбольш вядомыя ў польскай гісторыі. Ну і чамусьці мастак вырашыў па цэнтры паставіць менавіта Вітаўта. Вот, дарэчы, я хацеў пра гэта запытацца. Мне, напрыклад, вельмі прыемна, таму што Вітаўт, ўсё-такі ўладар таго самага івянца, з якога я паходжу, але чаму такая логіка? Не Ягайла, кароль польскі, а Вітаўт, вялікі князь літоўскі? Ну, гэта абмяркоўваецца, гэта такое бачанне было мастака. Магчыма, яму бліжэй быў Вітаўт, як... Ну, хто такі Ягайла? Ягайла хітры хітрун. Вось, который до конца не хацеў уваходзіць у бітву. Ён сидзеў там, маліўся ў шатры, Вітаўт, ну, яны прыйшлі на месца бітвы пазней, чым рыцары тэўтоны. І яны па законах рыцарства, яны павінны былі адразу уступіць у бітву. Ягайла сказаў: не, мы не пойдзем, мы пастаім, адпачнем, пайшоў у свой шацёр маліцца. Вітаўт да яго прыбягае, кажа: давай хутчэй бітву, мы ж рыцары, мы павінны змагацца. А Ягайла кажа: пачакай, мне трэба памаліцца. І адныя кажуць, што гэта хітрасць, іншыя кажуць, што гэта слабасць. Ну і карацей, Ягайла — это такі хітрун, а Вітаўт — гэта смелы чалавек, да, які паскакаў наперад. І, магчыма, Матэйку ў той момант канца 19 стагоддзя
важней было паказаць вось гэту мужнасць. А я ўжо падумаў, што Матэйка паказаў, што менавіта харугвы вялікага княства літоўскага сыгралі ключавую ролю. Ну як, якраз то ў польскіх школах шмат дзесяцігоддзяў і ў 19 стагоддзі вучылі, што літвіны збеглі. Ну, ёсць жа гэта гісторыя, якая апісаная, якую да гэтага часу спрачаюцца гісторыкі, што Вітаўт, вот ён, не дамогшыся ад Ягайла ўступлення ў бітву, ён са сваімі харугвамі кінуўся ў нападзенне, але ўткнуўся ў гэтыя шэрагі закаваных у латы рыцараў. І калі тыя пачалі контрнаступ, ну, а рыцары, так, это вот эти танки, да, вот это на конях, вось, то літоўскія харугвы адышлі. Усе, апроч Смаленскай, якой Вітаўт загадаў застацца, она амаль цалкам была знішчаная. Яны адышлі, ці то збеглі, ці то это было тактычнае адступленне. І вот это адна з самых вялікіх дыскусій у сучаснай навуцы, таму што з аднаго боку адны кажуць, што літоўцы збеглі, іншыя кажуць, што гэта было адступленне, бо сапраўды тое, што за Літвой пагналіся рыцары, расцягнула гэтыя шэрагі рыцараў і ўжо дазволіла спакойненька уклініўся і разбіў. Але я думаю, што для нас усё ж такі самае істотнае, што там была велізарная харугва, вось на чале якой стаяў Вітаўт, і дзе былі рыцары менавіта з нашых гарадоў, то ліку з маёй гародні і з іншых гарадоў. Вось калі параўнаць колькасна, так, калі ёсць дадзеныя, можна сказаць, каго было болей у гэтым аб'яднаным войску? Мы ведаем толькі лічбу харугваў. Палякі прывялі 51 харугву, Великае княства прывяло 40 харугваў. То бок з Літвы было, ну, з Великае княства было крыху менш. Хутчэй за ўсё крыху менш агульная колькасць. Вось, але параўнальна. То бок амаль што роўныя былі арміі. І вось, калі б зараз прыйшлося зняць Грунвальда, 3 прычыны, чаму Грунвальд трэба святкаваць. Вот так, тэзісна, коротко. Ну, гэта маштабная бітва, адна з вялізных бітваў у Еўропе, якая ўзгадвалася пасля праз стагоддзі, у якой удзельнічалі нашыя продкі. Таму гэта раз. Два, гэта бітва, якая і ў нацыянальнай гісторыі Беларусі у 19 стагоддзі, у 20 стагоддзі яе ўзгадвалі як адну з важных бітваў. То есть яна ўпісана у тым, не так моцна, можа, як у палякаў, але ўпісана ў наш нацыянальны наратыў уже сучасны. Так? Нашыя там айцы-заснавальнікі ўзгадвалі, што была эта бітва, дзе ўдзельнічалі продкі беларусаў. І таму, канешне, калі ўжо там стаяць нацыянальныя сучасныя сцягі, то сярод іх, ну, відавочна мусіць быць сцяг Беларусі, бо гарадзянская харугва, слонімская харугва, мсціслаўская харугва, віцебская, полацкая, наваградская, смаленская. Карацей, мусім даціснуць з петыцыяй. Вельмі коротка на пытанне. Мы сёння пытаем пра помнікі, якія трэба паставіць у Беларусі. Каму бы ты паставіў помнік, Цімох? Прапанаваў паставіць братам Луцкевічам. Братам Луцкевічам. Класны выбор. Клас, дзякую велізарна. А я вось слухаў, як Цімох пералічае гэтыя харугвы, падумаў, вот жа, што трэба паставіць у Полацку, у Мсціслаўлі, там усюды, вось напаміна аб Грунвальдзе. Прынамсі, гэта гісторыя, якой сапраўды мы можам усе ганарыцца. Ну, у гародні стаіць невялічкі помнік. Невялічкі ёсць, але я хочу запытаць, ці ў новым сезоне вусоў Сармата будзе штосьці пра Грунвальд? Не, мы вырашылі гэту, мы мінулым годзе ездзілі ў Гданьск, вырашылі пакуль той рэгіён адкласці, можа яшчэ будзе сезон, а мы зараз звярнулі увагу больш. У нас будзе Кракаў, і той рэгіён, паўдзень Польшчы, будзе Падляшша, нарэшце да яго і нам трэба даехаць. Вось, будзе захад Польшчы, але ўсяго пакуль не буду расказваць. Не будзем расказваць, все гэта ўжо ўвосень на Белсаце. Дзякуй вялікі, Цімох Акудовіч, наш надворны белсатаўскі гісторык. Супергісторык. Гляджу і перагляджаю ўсе яго праграмы. Цяпер яшчэ адна знакавая карціна для Беларусі. Арыгінал твору, бадай самага любімая сярод усіх беларусаў, «Над горадам», вядомая карціна Марка Шагала. Самы шчымлівы беларускі вобраз кахання неўзабаве прыедзе ў родную зямлю. Вось, як пабачыць гэта і іншыя івенты трэба наведаць у Беларусі і не толькі ў Беларусі, паглядзіць у адмысловыя афішы ад нашай Насты Печенковай. Ад шэдэўра Марка Шагала ў Віцебску да фестывалю вольнай беларускай культуры ў Польшчы. Расказваем, якія культурныя падзеі варта не прапусціць у бліжэйшыя дні. У Віцебску падчас славянскага базару упершыню пакажуць знакамітую карціну Марка Шагала «Над горадам». Палатно прывязуць з Трэцякоўскай галерэі, а экспазіцыю дапоўняць працы настаўніка мастака Юрыя Пэна і творы з калекцыі Нацыянальнага мастацкага музею Беларусі. Пабачыць шэдэўр можна будзе на працягу 2 месяцаў.
Аматараў кінематографу запрашае кітайскі культурніцкі цэнтр у Менску на бясплатныя кінавечары, дзе пакажуць 3 фільмы на кітайскай мове з расійскімі субтытрамі. 14 ліпеня гледачам прапануюць драму «Жыццёва важная справа». Гісторыя пра былога зняволенага, які працуе ў пахавальным бюро і нечакана знаёміцца з маленькай дзяўчынкай-сіратой. 16 ліпеня адбудзецца паказ анімацыйнага фэнтэзі «Новы бог Янцзянь», прыгоды легендарнага ваяра, які адпраўляецца на пошукі магічнага артефакта. А 19 ліпеня можна будзе паглядзець дакументальны фільм «У пагоні за святлом» пра гісторыю кітайскага кіно. Уваход на ўсе сеансы вольны. 16 па 19 ліпеня у польскім Борыку пройдзе фестываль вольнай беларускай культуры «Тутака». На працягу 4 дзён удзельнікаў чакаюць канцэрты, дыскусіі, майстар-класы ды сустрэчы з грамадскімі ініцыятывамі. Сёлета фестываль упершыню будзе платны. Кошт уваходнага квітка пачынаецца з сімвалічных 30 злотых. А 17 ліпеня у варшаўскай галерэі «Захента» адкрываецца персанальная выстава беларускага мастака Юрыя Шуста «Жывіца. Сонечнае спляценне». Праект даследуе сувязь чалавека з прыродай і сучаснымі тэхналогіямі, а цэнтральным вобразам становіцца Белавежская пушча, адначасова як сакральная прастора і месца кантролю. На адкрыцці выставы адбудзецца перформанс з удзелам беларускіх мігрантаў. Яшчэ адна беларуская культурная падзея чакае гледачоў у Вільні. 20 ліпеня Максім Знак запрашае на сольны канцэрт. У праграме песні, апавяданні і цытата адказы на адвечныя пытанні. Гучаць будуць як новыя, так і ўжо вядомыя кампазіцыі, а таксама фрагменты апавяданняў з цыклу «Каланісты». Канцэрт пачнецца 18:30 у Доме нацыянальных супольнасцяў на вуліцы Раўгіклас, 25. Уваход вольны, але колькасць месцаў у зале абмежаваная. Перадаю таксама ўсім запрашэнне на фестываль «Тутака». Там будзе таксама сустрэча з зоркамі Белсату, таму абавязкова знайдзіце ў праграме і завітайце тыя нашыя гледачы, якія выбіраюцца на фэст «Тутака». Я дадам, што да афішы вось гэтых найважнейшых беларускіх падзеяў у Варшаве заўтра адбудзецца Мальдзіс фэст, у рамках якога пісьменнік Саша Філіпенка прыме ўдзел у дыскусіі, пра што расказвае свету беларуская культура. А ўжо сёння Саша Філіпенка з намі на сувязі. Вітаем, Саша. Вітаю. Саша, добрый дзень. Вітанне і адразу віншаванне з днём народзінам табе ад усяго калектыву Белсаты і раніца. Жадаем табе шмат натхнення, цудоўных сустрэчаў з гледачамі і чытачамі, а мы, як твои чытачы, чакаем новых кніжак, вядома. А я вот думаю, что калі-небудзь Беларусь заслужыць тое, каб там таксама стаяў помнік Саша Філіпенка, каб стаяў калі-небудзь у Беларусі. Я вот думаю, что тому что, наш сучаснік, класны пісьменнік. Саша, але ад сумнага, ад вясёлага да трошкі сумнага, ты адзін з тых пісьменнікаў, каго беларуская ўлада адзначыла крымінальным пераследам, як бы справы заводзілі, прыходзілі да блізкіх, да родных. Як што чуваць на гэтым фронце, як змаганне? Яны час ад часу прыходзяць, зноў там апошні раз да мяне чамусьці прыходзілі у сувязі з тым, што я таксама навучаўся ў ЕГУ. Там, напэўна, яны хацелі высветліць, што менавіта я рабіў у ЕГУ, хаця я адучыўся ў ЕГУ тады толькі першы курс, і потым яго зачынілі. У гэтым сэнсе яны там час ад часу нагадваюць, што памятаюць пра тое, што я займаюся літаратурай. Дык гэта, атрымліваецца, зусім нядаўна прыходзілі па ЕГУ, да? А яны, вядома, што ты не знаходзішся зараз у Беларусі, то бок турбуюць блізкіх, так як звычайна гэта робяць, так? Наколькі гэта непрыемна, наколькі часта яны гэта робяць? Вось час ад часу яны прыходзяць, мы ведаем заўсёды, што гэта непрыемна, але мы жывем у такім, мне падаецца, сюррэалізму, што калі ты там пачынаеш размаўляць з роднымі пра тое, як гэта было, як быў новы ператрус, я памятаю, што маці казала, гэты раз добры ператрус быў.
Ну Што да. пра гэта можна казаць, што да, што ўжо гэты раз лепей, чым у мінулы. Дарэчы, гэта шмат хто адзначае, Саша, бо людзі кажуць, ведаеш, годна да нас паставіліся, то бок, ну, амаль не крыўдзілі, толькі зрабілі ператрус, гэта, думаю, таксама беларуская мэта. А ці вы лічылі агулам з сям'ёй, колькі такіх ператрусаў у вас адбылося ўжо? Не лічылі, ну і там яны ж не толькі выкарыстоўваюць ператрус, у іх ёсць розныя там розныя магчымасці ціску. І ў гэтым сэнсе, але мне падаецца, што гэта ж не толькі моя такая персанальная гісторыя, у гэтай гісторыі апынуліся зараз там тысячы беларусаў. У гэтым сэнсе са мной не здараецца нічога новага ці нічога такога, я не ведаю таго, што трэба было б неяк так падсвечваць, таму што, на жаль, гэта такая вельмі простая беларуская гісторыя шмат для каго зараз. Саша, вось пра сюррэалізм. Ведаю, што пераследуюць якраз за кніжку «Чырвоны крыж». І вось тут у чым для мяне сюр. Здавалася б, арганізацыя, которая павінна там, не ведаю, ісці ў турмы, падтрымліваць палітвязняў. Зараз у Беларусі займаецца немаведама чым. І ты ў свой час сустракаўся з прадстаўнікамі міжнароднага чырвонага крыжа і казаў ім, паглядзіце, якім крынжом займаецца чырвоны крыж у Беларусі. І гэта, я думаю, што адна з прычын пераследу. Што там зараз? І ці удзельнічаеш ты ў гэтым трэку, ну, як бы? Ну, мне падаецца, што другі зараз пераслед за слана. Чырвоны крыж таксама забаронены, але нібыта пераслед другі, і другая справа за тое, што я таксама было інтэрв'ю за тое, што я размаўлял пра слана, а так як слон экстрэмісцкі, нібыта я не магу размаўляць пра свае кніжкі, і нібыта за гэта другая справа. Так, я размаўлял з чырвоным крыжом, гэта было там на пачатку пратэстаў, і я размаўлял з прэзідэнтам чырвонага крыжа, ён запрасіў мяне, насамрэч. Пачалося з таго, што ён запрасіў мяне, таму што яму вельмі спадабаўся чырвоны крыж. Ён атрымаў кніжку ад прэзідэнта Швейцарыі, якая сказала, вось трэба табе пачытаць. Ён пачытаў, запрасіў мяне, але ён хацеў размаўляць пра літаратуру, а я сказал, што мне зусім не цікава зараз размаўляць з ім пра літаратуру. Мне там прыемна, што яму кніжка спадабалася, але давайце паразмаўляем пра Беларусі, пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Ён адразу згубіў усялякі інтарэс да нашага там. Мы дзесьці былі ў рэстаране, яны мяне запрасілі, яму адразу стала нецікава са мной размаўляць, таму што ён не хацеў размаўляць пра палітыку і пра Беларусь. І неяк я памятаю, што ну вось я казаў, што там трэба, не ведаю, там наведаць беларускія турмы, паглядзець, што адбываецца за кратамі. Ён адразу на гэта сказаў, што беларускі чырвоны крыж не можа гэта зрабіць, што няма такога мандату у чырвонага крыжа, каб заходзіць у турмы. І я быў да гэтага падрыхтавана, і мы прывялі да іх прыклад, што, напрыклад, у Бразілію фавелы чырвоны крыж заходзіў, глядзеў, што там адбываецца, у гэтым сэнсе мог бы заходзіць таксама ў беларускія турмы, таксама глядзець. Карацей, прэзідэнт, яны адразу усялякі інтарэс да мяне згубіў. Болей таго, я пісаў тады ж адкрытыя лісты да яго, і яны, у мяне павінны былі быць выступы ў Швейцарыі. Яны адмянілі гэтыя выступы і адмянілі мае выступы ў Жэневе, менавіта там у офісу гэтага чырвонага крыжа, таму што ім вельмі спадабалася тое, што я напісаў кніжкі пра чырвоны крыж, але не вельмі спадабалася тое, што я напісаў у газетах пра чырвоны крыж, і нібыта пра гэта яны не хацелі зусім размаўляць. І потым я сустракаўся таксама са Светланай Ціханаўскай. Мы сустракаліся з прадстаўнікамі чырвонага крыжа, распавядалі ім пра тое, што робіць беларускі чырвоны крыж. Яны на гэта казалі, што яны ніяк не могуць уплываць на арганізацыю, таму што чырвоны крыж гэта гарызантальная арганізацыя, нібыта ў іх няма ніякага ўплыву на беларускі чырвоны крыж, што, канешне, не так. Але тым не менш мы ведаем, што па выніку гэтай гісторыі ў 23-м годзе ўсё ж такі міжнародная федэрацыя прыпыніла сяброўства беларускага чырвонага крыжа і запатрабавала звольніць Дмітрыя Шаўцова пасля ягонай паездкі на акупаванай тэрыторыі ўкраіны і ўдзелу ў перамяшчэнні украінскіх дзяцей. Чаму вось, на твою думку, рэпрэсію ў Беларусі для такой рэакцыі не хапіла, і ці звальненне Шаўцова было тым максімумам, на які здольная федэрацыя міжнародная?
Ну, мне падаецца, што яны, конечно, ім не хочацца, каб у іх былі ўсялякія скандалы. Гэты скандал з дзецьмі гэта было тое, што ўжо немагчыма не заўважаць. Нібыта пратэсты ў Беларусі можна не заўважаць, і магчыма не заўважаць. А тут такая гісторыя, і пачалася вайна, і нібыта зусім нічога рабіць яны ўжо не маглі. Але, на жаль, ну, нібыта, калі мы пра гэта размаўляем, мы кажам пра тое, што ўвесь чырвоны крыж такі, конечно, не ўвесь чырвоны крыж такі, конечно, яны шмат робяць добрага, мы павінны гэта разумець. Але, на жаль, вось зараз такая арганізацыя, і мы разумеем, што да яе шмат пытанняў, і не толькі ў наш час, да яе заўсёды было шмат пытанняў да гэтай арганізацыі, таму што яна буйная, таму што яна намагаецца шмат каму дапамагчы, але пры гэтым ёсць шмат нейкіх патаемных і чорных сторонак у гэтай гісторыі. Так, на жаль, тады да нас не прыслухоўваліся, і калі ў нас была размова ў Жэневе там з нейкімі прадстаўнікамі Чырвонага крыжа, было там, не ведам, мне было адразу зразумела, што ім не вельмі цікава ўвогуле займацца беларускім пытаннем. Ну вот, глядзі, Шаўцоў недавно сказаў, у беларускім чырвоным крыжы 1 мільён чалавек. Ясна, што там нехта па прымусу, нехта па зову сэрца, але як вот гэтым людзям сябе аддзяляць ад дзейнасці той арганізацыі, да якой яны быццам бы належаць, нават хаця б проста плацячы узносы, як вырашаць вось гэту маральную праблему? Быццам бы ты да хорошага справы прычыніўся, а ерунда нейка атрымліваецца. У мяне пытанне пра тое, ці там сапраўды ёсць 1 мільён чалавек, таму што мы ведаем, што людзі, якія... Мы ведаем же, што Чырвоны крыж не толькі займаецца тым, што вось ён нібыта... Ну, зараз там мы разумеем з дзецьмі ўсю гэтую жудасную гісторыю, але, напрыклад, у 2020 годзе прадстаўнікі Чырвонага крыжа былі нібыта назіральнікамі, і на выбарах, і яны назіралі за тым, як падлічваюць галасы, і 2298 раз назіральнікі Чырвонага крыжа не заўважылі ніякія там падзеі, якія адбываліся, так? І ў гэтым сэнсе усе тыя, ну, можа, не ўсе, але шмат хто з прадстаўнікоў Чырвонага крыжа, яны на мінулых выбарах, гэтыя ж людзі, яны былі прадстаўнікамі усялякіх там афганскіх, ветэраны Афганістана і т.д. і т.п. І ў гэтым сэнсе, калі ён кажа пра 1 мільён чалавек, які выходзяць у беларускі Чырвоны крыж, я не ведаю, так гэта ці не, і мне падаецца, што там магчыма, што 500 000 з гэтых людзей, яны на мінулых выбарах, яны былі усе ветэраны Афганістана. У гэтым сэнсе мы ведаем, як у Беларусі, на жаль, некаторых беларусаў, у іх ёсць праблемы з тым, каб падлічыць нешта простае нейкія там. Твоя кніга вельмі паказальная, вось той выпадак, які ты прывёў, што табе забаранілі прэзентацыю кніжкі «Чырвоны крыж» у Чырвоным крыжы, нават у Швейцарыі, не проста ў Беларусі. Гэта кажа пра тое, што беларуская культура быццам бы і запатрабаваная, але свет наогул не ўсё хоча чуць пра тое праўду, якая адбываецца ў нашай краіне. І тут хачу закінуць вудачку трошкі на заўтрашнюю дыскусію, якая будзе ў рамках Мальдзіс-фэста. Вось на твою думку, ты шмат маеш сустрэчаў з рознымі аўдыторыямі, што свет насамрэч гатовы чуць пра нашу краіну і наколькі беларуская культура цікавая і праўда пра Беларусь цікавая іншаземцам? Ну, мне падаецца, што еўрапейцы былі зацікаўлены у нас на пачатку пратэсту ў 2020 годзе, таму што гэта была такая прыгожая карцінка, і беларусы прыгожа змагаліся. І, на жаль, усе людзі ў Еўропе і ў свеце, яны, ну, я не ведаю, я кажу, што яны нібыта як серыялы Netflix глядзяць за навінамі, вось ім было вельмі цікава глядзець за Беларусю, а потым, калі гэта ўжэ 6 месяцаў адбываецца, потым становіцца нецікава, і потым пераключаюцца, мы бачым, як усе пераключыліся на канфлікт ва ўкраіне. Потым вайна ва ўкраіне нібыта адышла на другі план, і усе пачалі глядзець там пра палестынскі канфлікт. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што нам патрэбна увесь час рабіць адну і тую ж працу, працягваць распавядаць пра Беларусь, пра тое, што нам зараз увесь час распавядаюць пра тое, што рэпрэсій становіцца менш. Мы разумеем, што рэпрэсій, конечно, не становіцца менш, яны змяняюцца, іх там па-іншаму гатуюць гэтыя рэпрэсіі, і трэба пра гэта распавядаць. Ёсць людзі, якія увесь час зацікаўлены ў Беларусі. Мне падаецца, што там, калі казаць, напрыклад, пра беларускую літаратуру, то літаратура, яна значна лепш
робіць сваю працу, чым, напрыклад, там беларуская зборная по футболу. Пра беларускую літаратуру ў Еўропе ведаюць добра, ведаюць імёны сучаснай беларускай літаратуры. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што там тое, што мы можам рабіць, мы робім, і нібыта будзем працягваць далей. Дякую вялікі. Дякую вялікі. З задавальненнем паслухаем заўтра вашу дыскусію. Всяго добрага. Яшчэ раз з днём народзінаў. Пісьменнік Саша Філіпенка завітаў на раніцу з Белсатам. Так што, хто можа, завітайце заўтра на Мальдзіс Фест. А мы завітаем да Сандры, якая ўжо прыйшла да нас. Ідзем за вашымі каментарамі. Сандра, ну што, раскруціліся нашы гледачы і глядачкі? Раскруціліся, так. Больш актыўныя сталі. Вось Ну, трэба было малайцы, сказаць, малайцы. пішыце, і ўсё, пачалі пісаць адразу. Якая цудоўная супраца у нас атрымліваецца. Так, дакладна. Вось мы з вамі казалі пра дзень народзінаў, нам напісалі, што днямі Владзімір Някляеў святкаваў свой дзень народзінаў. Дарэчы. Павіншавалі. Спадар Уладзімір, нашы шчырыя віншаванні. Я дык двойчы паздравіў, і 9 і 11. Віншуем шчыра яшчэ даўгалецця і шмат цудоўных вершаў чакаем ад вас. Вось, і напісалі, што постаць, якая дакладна мусіць ушаноўвацца ў Беларусі, калі не помнікамі, то назвамі вуліц або паркаў. Да і помнік хай будзе. Ну, помнікі пры жыцці, кажуць, не ставяць. Потом, калі-небудзь. Вуліцы назовем. Вуліцы назовем. Зараз можна фонд стварыць Някляева. Някляеў фонд і выдаваць класныя кнігі. Фонд Някляева, так, мы ведаем, што ўжо ёсць фонд. І Святлана Алексіевіч, і зараз Алесь Бяляцкі стварае таксама сваю арганізацыю, але шмат добрых справаў не бывае. У пісьменнікаў помнікі ўжо ёсць пры жыцці. Гэта іх кнігі, гэта іх паэмы, гэта іх творы, которые напісалі. Дакладна так. І вот Саша Філіпенка класна нам расказаў пра гісторыю з Чырвоным крыжом і са сланом, вось і як ідуць гэтыя рэпрэсіі. А што пішуць каментары? Мы за каментары не прэсіянуем. Хутчэй, так. Давай, хутчэй. Яшчэ пішуць, што Пушкіна паўсюль зруйнаваць. А я лічу, што Пушкіна расійскага трэба зруйнаваць, а помнікі Алесю Пушкіну трэба ставіць. Да, или помнік Суворову, вот это вот. Так. І яшчэ вось пішуць, што сталінкі ў Менску хацелі б знесці і пабудаваць штосьці беларуска-еўрапейскае. Зразумела, я думаю, што все ідэі вельмі слушныя, яны вельмі сувучныя да таго, што прапановваў наш Беларускі інстытут публічнай гісторыі. Я абавязкова паставіў помнікі ўсім героям, палітвязням, усім удзельнікам рэпрэсій, хто пацярпеў, каго забілі. Я думаю, што гэта павінна быць музей, а па-першае, трэба адчыніць архівы, каб даведацца сапраўдную праўду пра нашу гісторыю. Дзякуй, дарагія сябры, дзякуй, Сандра, дзякуй, Анатоль, дзякуй, нашай дарагія гледачы. Нядзельная раніца з Белсатам скончваецца, а мы нагадваем, што сёння Петроў дзень, так, Анатоль? Да, Пятровіца, гэта час, калі нашыя продкі паціху заканчвалі летні купальскі чыл, ды пачыналі сенакос, касілі, карацей кажучы. Што праўда, таксама святамі песнямі пачыналі гэта і вогнішчамі гэты сенакос, ну і нашыя продкі ведалі, як увайсці ў працоўны рытм. І вам всім працоўнага цудоўнага тыдня. Не змарнуйце сённяшнюю нядзелю і да сустрэчы ў наступных выданнях раніцы з Белсатам. Да пабачэння. І на дыскусію з удзелам Саши Філіпенкі. Сёння на Белсаце. А 19-й паводле Менску запрашаем на падсумаванне падзеяў тыдня ў жывым эфіры студыі Белсат. А 20:05 сатырычнае анімаванае шоу «Жестачайшы мульт». Жыхары